Добрый вечар. Сёння працягваем гуляць у Citizen Sleeper. У гульне расказвае гісторыю андроіда, які спрабуе збегчы ад мафіі, якая ўзяла яго пад кантроль. Вітаю. Ну, белая ж нічым дапамагчы не магу, бо я часта спасылаюся на першую. Я першую не спалерю, але я параўноўваю другую з першай часткай. Вось, таму тут па жаданню. Я вельмі рэкамендую першую частку, другая па выглядзе вельмі падобная, трошкі пашырае механікі, але ў асноўным як бы застаецца той же самай гульнёй, таму калі спадабаецца першая частка, я вельмі раю пагуляць у другую. Дык вось, другая частка у нас. Добрага табе вечара. Вось, другая частка ў нас расказвае гісторыю андроіда, які збег ад карпорацыі спачатку. Такіх тых андроідаў называюць фліперамі. Для гэтага ёсць прычына, бо ў іх ёсць рэальнае цела, якое засталося спаць дзесьці ў крыягенікі ў гэтай карпорацыі. Сам андроід збег ад карпорацыі і трапіў у рукі мафіі, пасля чаго мафія завалодала гэтым андроідам, падсадзіла яго на прэпарат, які складана знайсці. І пасля гэтага ён у нашага андроіда атрымалася вырвацца нават ад іх, і зараз мы ў бягах. Мафія нас пакуль не знайшла, пакуль яны не разабраліся, дзе мы, таму мы ў пэўнай бяспецы, але нам патрэбна як мага хутчэй выбрацца з гэтай сістэмы, бо па нас прыйдуць хутка. Мы гуляем, можна было абраць... Гульня даволі класна пачала. Спадзяюся, мяне яна нават перебіваць будзе ў пэўны момант. Давайте крыху зацішу гульню. Вось, гульня раздзяляецца на цыклы, у якіх мы вырашаем, што мы робім у гэты цыкл. Ёсць шмат месцаў, які мы можам наведаць, мы можам адправіцца на місіі. Уся гульня збольшага гэта, як бы, скажем так, галоўныя сюжэтныя падзеі адбываюцца скрозь тэкставыя квесты, у якіх мы робім пэўныя выбары. Вось, але геймплейна гэта гульня на вашыя, скажем так, шансы на кідкі дайсаў, на тое, як вы добра будзеце праходзіць праверкі, пры гэтым гісторыя заўсёды будзе не ідэальнай. Напрыклад, учора мы адправіліся на місію, дзе жадалі падзарабіць хоць трошкі грошай. І на гэтай місіі адбыўся выбух. Мы калі размініравалі дрона, спрабавалі яго выключыць, і ўсё пайшло не так, і ў выніку мы атрымалі пашкоджанне. Мы зараз паспрабуем трошкі прыйсці ў сябе, і зноў жа, нам нельга надоўга тут затрымлівацца, нам патрэбна як мага хутчэй збегчы з гэтага месца. Адзінае добра, што мы атрымалі грошай за нашу працу. Нам трэба заправіцца і трэба набрацца прыпасаў. Пасля гэтага можна трошкі папрацаваць у порце і пасля гэтага хуценька адпраўляцца на новую місію. Прачынайся, Сліпер. Добрага вечара, Рэгана. Так, самы час прачынацца. Так, план на сёння. У нас ёсць 6 дайсаў. У нас даволі размеркаваныя дайсы. У нас ёсць шасцёрка, у нас ёсць чацвёрка, тройка, двойка і адзінка. І зараз кожны раз, калі мы будзем атрымліваць адзінку, мы будзем яшчэ шкодзіць свайму дайсу, слоту дайсаў. Нам бы такім чынам лепей было бы як мага хутчэй знізіць стрэс. Адзін вядомы спосаб, як знізіць стрэс, мне падаецца, гэта у нашым жы ложку там на адпачынку. Я так разумею, што шасцёрку мы зараз на гэта і скарыстаем, таму што ў астатніх ёсць верагоднасць быць неўдалай. Так, давайте адпачнем. Знялі стрэс, адпачлі добра. Зараз у нас не будзе пашкоджанняў ад стрэса, і мы ў большай бяспецы. Але гэта ўшоў дайс. На цыкл 1 у нас ёсць толькі 5 дайсаў, адзін з якіх мы ўжо выкарысталі. Далей нам трэба набрацца прыпасаў перад тым, як адправіцца на яшчэ адну місію, дзе мы здабудзем ядро нейкага старога карабля. І гэта ядро мы абяцалі аддаць чэлу, які ўзамен за гэта ядро дасць нам лініі для паліва, трубы для паліва, якія ў нас зламаліся ў нашым караблі. Без гэтых труб мы з сістэмы гэтай не збяжым. Мы вельмі прывязаны. Так, давайте тады. Грошыка ў нас хопіць поўнасцю заправіцца. Гэта патрэбна. Мы можам таксама яшчэ поўнасцю набрацца прыпасаў. Давайте гэта таксама зробім. Добра. У нас застаецца яшчэ час. У нас застаецца дайсаў на гэта мы не выкарысталі. Мы можам яшчэ пахадзіць па доках, пашукаць што-небудзь, даведацца пра гэтую станцыю. Я так разумею, тут можна проста падзарабіць. Тут у нас таксама заробак, я так разумею. Так, загрузка кораблей.
Добра. Тут у нас кантракты. Кантрактаў больш няма на гэтай станцыі. У бары таксама няма чаго рабіць. У выніку на станцыі літаральна нам не застаецца нічога, ніякай працы. 400 крэдытаў мы зарабіць можам тэарэтычна, але гэта вельмі малаверагодна, шчыра. Мы можам не адпраўляцца на тую місію, але я планую на яе паспрабаваць усё ж такі адправіцца. Так. Ну добра, давайте тады паляцелі на гэтую місію. Нягледзячы на тое, што мы пашкодзілі сабе, мне цікава, ці можна аднавіць гэты дайс, таму што мы ўжо яго зламалі часткова. Дарэчы, пакуль ёсць дайсікі, мы можам скарыстацца імі, каб усё ж такі падзарабіць. Я толькі зараз зразумеў. Вось тут мы працавалі трошкі. Тут ёсць нешта для нас падаходзяча. Вось гэтай працай мы можам займацца, у ёй мы плюс-мінус разбіраемся. Пазітыўныя і нейтральныя вынікі толькі будуць. Мы разбіраемся ў даных, якія, я так разумею, з караблей прыходзяць, якія зламаныя. Так. Оп. Яшчэ падзарабілі. На астатнія дайсы верагоднасць 25% негатыўнага. Негатыўныя, колькі я памятаю тут, гэта ў асноўным энергію мы губляем. Згубіць энергію не тое, каб страшна, таму што калі мы адпраўляемся на місію, уся энергія аднаўляецца, таму я бы гэта не бянтэжыўся. Мы гэтым скарыстаемся, пры гэтым заробім яшчэ грошай. Нават нягледзячы на негатыўныя результаты. Так, у выніку нам пашчасціла. Нават пры дрэнных шансах мы ўсё роўна падзарабілі грошай, трошкі адбілі тое, што мы патрацілі. Вось наш цыкл. О, мне падаецца, адну памылку зрабіў. Трэба было пакінуць хоць адзін дайс, каб мы маглі паляцець на місію, не? Так? Не, магу паляцець проста так. Нам трэба дастаць дата-кор з старога нейкага карабля, і чэл па імені Карстен абяцаў нам даць за гэта трубы. Я спадзяюся, ён нам не схлусіў. На гэтую місію у нас адправяцца 2 чалавекі. Гэты хлопец справа, гэта Серафін, з якім мы пазнаёміліся. Мы андроід з амнезіі, мы не памятаем дакладна нашу гісторыю. Мы прачнуліся ў той момант, калі мафіозі спрабаваў нас перазагрузіць, і частку ведаў мы згубілі ўвогуле. То бок ён спрабаваў нас поўнасцю аднавіць да нуля, поўнасцю сцерці памяць, таму што мы спрабавалі сысці з-пад яго ўлады. Вось. І гэты хлопец нас выратаваў. Ён таксама, як і мы, у бегаях ад мафіі, і ён наш кампаньён, скажам так, пастаянны. Джуні — гэта дзяўчынка, якая вырашыла далучыцца да нас, каб дапамагчы канкрэтна толькі з гэтай працай. Карстен абяцаў, сказаў, што яна будзе прыглядаць за намі. Вось, але, Карстен нам гэтага не казаў. Невядома, ці сапраўды яна па жаданню Карстена з намі, альбо збіраецца збегчы ад яго. У нас шмат пытанняў да яе, і, не ўпэўнены мы ў яе надзейнасці. Але выбар у нас, мы можам паехаць без яе, але гэта ускладніць нам місію. Давайте возьмем яе з сабою. Так, паляцелі туды. Мне падаецца, у гэты раз так, карабель значна больш, чым дагэтуль быў. Так, я зараз уключу сабе аўтаматычны перакладач, каб спрасціць мне жыццё. Я буду толькі выпраўляць яго, а не чытаць з нуля. Закінуты карабель Солхейм запаўняе вокны кабіны, усе скручаныя пліты і шкілетныя распоркі. Вы з жахам і зачараваннем назіралі за тым, як Серафін завяршыў набліжэнне. Вы абодва маўчалі ў прысутнасці гэтага гнілога звера. Цяпер, калі вы знаходзіцеся побач, Серафін першы парушае маўчанне. Гэтая штука ўжо мёртвая, ён круціць галавой. Гэта труп, сліпер. Ён паштурхоўвае карабель бліжэй, шукаючы, дзе прычаліць. Я занадта моцна дакрануўся да так. Калі я занадта неасцярожна дакрануся да гэтай рэчы, яна рассыпецца ў пыл. Так. Будзем маўчаць, няхай кажа. Ніякіх парад? Серафін назіраецца на цябе. Джуні уступае ў дыялог. Адвядзі нас туды, вось мост. Джуні паказаны адзін канец карабля, і вы і Серафін паварочваецеся, забыўшыся, што яна нават была ў кабіне. Яна не сказала ні слова з таго часу, як вы адляцелі. Яна глядзіць на вашы здзіўлёныя твары. Што? Яна адводзіць погляд. Прабачце, я проста... Вось куды нам трэба пайсці. Яна перастае паказваць.
Серафін кивае не чапай, у сэнсе не чапай. Каго не чапаць? Усё ў парадку. Серафін ківае ў бок Джуні. Яна не памыляецца. Сліпер, мост быў бы добрым... яна не памыляецца, Сліпер. А мост быў бы добрым пачаткам. Тое, што рассыпецца. Ну, гэта весь карабель. Гэты карабель, я так зразумеў, ён вельмі старажытны. Ну, такі, ну, не супер-пупер старажытны, але проста ўжо хлам. Вось. І як і сказалі, што у іх звычайна ёсць яшчэ нейкія сістэмы бяспекі, на якія звычайна рэагуюць на ўсе новыя караблі. Таму што, ну, ён састарэлая сістэма бяспекі, якая распазнае толькі старыя караблі Солхейма. Наш карабель якраз адзін з такіх старых кансервных банак, якія могуць пушак, якія могуць перажыць гэта ўсё. Вось, таму мы змаглі падляцець так блізка. Так. Давайте мы можам агледзець разваліны спачатку, альбо накіравацца адразу на мост на карабля. А мост карабля гэта, ну, ў прынцыпе, там і ядро і павінна быць, я так разумею. Давайте агледзім разломаны карабель увесь. Джуні моўчкі сядае на сваё сядзенне. Яна глядзіць у бок з кабінай, і вы не ўпэўнены, засмучана ці проста збянтэжаная. Серафін асцярожна набліжае карабель да закінутага да развалін і вядзе яго ўздоўж корпуса. Люхтары з Ріга, ну, гэта наш карабель, круціцца па разбітай паверхні. Усюды знаходзячы прабелы і расколіны. Здаецца выдатным, што пакінуты карабель усё яшчэ трымаецца разам. Гаўно. Серафін шыпіць. Калі перад кабінай пралятае велізарны кавалак, велізарны абломак, які круціцца. Ён штурхае буравую зрік, ну, то бок наш карабель. Ён штурхае наш карабель пад яго, прыціскаючыся паміж абломкамі і корпусам. І калі ён робіць гэта, раздзіраючы вушую гук, візг, сігналізуе аб тым, што буравая установка, у сэнсе, кожны раз буравая установка, просто наш карабель The-Rig называецца, ён быў як бы буравой установкай, і мы будзем, ну, арыентуемся, гэта наш, пра яго гаворка ідзе. Так, што The-Rig шкрабе па скуры закінутага карабля. Па скуры. Вы на імгненне заміраеце, чакаючы, пакуль прагучаць сірэны, але момант праходзіць і вы расслабляецеся. Ты глядзіш на Серафіна. Яго твар не выдае ніякіх эмоцый. Гэта небяспечна. Серафін хістае галавой. Я збіраюся вас знайсці дзе-небудзь месца дзе-небудзь лепш, каб размясціць карабель, тады нам трэба будзе апрануцца і прабірацца ўздоўж корпуса пешшу. Так, вы азіраецеся на Джуні і бачыце, што як яна ўсё яшчэ сядзіць на сваім месцы з шырока расплюшчанымі вачыма. З табой усё ў парадку? Джуні глядзіць на цябе. І ў яе вачах раптам з'яўляецца незнаёмая жорсткасць, якая здзіўляе цябе. Затым, праз імгненне, яго няма, і позірк мякчэе. Я ў парадку, яна ўсміхаецца роўнай усмешкай. Не хвалюйся. Вітаю, Сэмюэл. Серафін адводзіць карабель ад корпуса, закінутага корпуса на цалю за адзін раз. Так. Пакрыху адводзіць карабель ад корпуса старога. А потым павольна паварочвае яго, каб ён стаяў побач за асноўнай непашкоджанай плітой корпуса. На гэтым участку практычна няма смецця, кажа ён. Ён паштурхоўвае карабель крыху бліжэй. Нас тут... мы будзем добра тут трымацца. Ты выратавала Ігнаца? А ты, хто не ведае, я так разумею, я гэта выключна, каб вы разумелі, я разумею гэта толькі з-за таго, што я Тілдара чытаю. Карацей, у Kingdom Come Deliverance 2 зараз ёсць нейкі квест пра авечку, я так разумею, я не ўпэўнены да канца, які супер нейкі складаны, таму што яго хрен зробіш нармальна, таму пакутуеце, так? Я з ім усё ў парадку, так? Усё? Гэта я правильна зразумеў усю праблему? Таму што я ж толькі пад водгуках так іншых людзей, ну, чытаю прыкладна так, разумею, у чым праблема, ось, але па-за кантэкстам.
Серафін адчапляецца ад свайго месца, і вы з Джуні рушце ўслед яго прыкладу. Калі вы слізгаеце ўніз да шлюза, Джуні моўчкі ідзе следам. Ідзе, ну, як? Складана сказаць, ідзе, таму што мы без гравітацыі зараз, і нам складаненька. Вось. Джуні ляціць за вами следам. Вы не можете не адчуваць сябе таго, што вас асуджаюць. Цікава, гэта па тыпу Джуні такой вайб? Не такі ўжо і складаны, як аказалася, але чамусьці, акрамя Рудзі, ён ва ўсіх памірае. Ага, окей. А там жа захаванне, як і ў першай частцы. Просто ў першую частку я гуляў літаральна на выхадзе ў апошні раз, і там было толькі шнапсам захоўвацца. Ну, калі пажадаеш, альбо сон. І ў выніку, як бы, калі гэты квест ты ў сярэдзіне дня робіш, то як бы запарол і запарол. Ну, ты ж не пойдзеш, блин, увесь дзень перапраходзіць спачатку. І шнапса, ну, дарагаватыя спачатку атрымаць. У Лепаса памёр, у майго калегі памёр, у мяне быў памёр. А, ты вярнулася, то бок ты загрузілася, так? Ну, мне б таксама было б авечку шкада. Так. Калі вы дасягаеце шлюза, Серафін пачынае апранацца. Калі нам пашанцуе, гэта маленькае сутыкненне не прывядзе да каскаду, які скончыцца тым, што гэтае месца разваліцца пад нашымі нагамі. Блін, вельмі пазітыўна ў нас. Серафін жорстка ўпіхвае ногі ў штаны для выхада ў адчынены космас. Я не ведаю, як гэта скараціць. Іва — гэта Extra Vehicle Activity, актыўнасць па-за межамі карабля. Вось такая штука. Так, відавочна раздражнёны ўласнай няўважлівасцю. Прамаўчаць. Няхай з яго гэта выйдзе ўсё. Это делікатная справа, Джуні. Ціха амаль пра сябе кажа Джуні. Ядро дадзеных будзе вельмі делікатным. І накідае употай погляд у бок вас і Серафіна. Вельмі делікатны. Вельмі крохкі, скажем так. Зразумеў. Джуні ківае ў пагадненне. Астатняя частка падрыхтовачнага працэсу праходзіць у напружанай цішыні. Кожны з вас разважае над далікатнай працай перад вамі. Вы таксама апранаецеся. Хаця вам не патрэбны шлем для дыхання, вы надзяваеце яго і замыкаеце ў шчыльненне для абароны. Гэта абломак не збіраецца лёгка адмаўляцца ад выратавання. Не, пачакайце-ка, гэтыя разваліны не збіраецца даваць у свае вантробы лёгка. Ядро павінна знаходзіцца побач з мастком, а можа нават у ім, але тут шмат абломкаў, і ў крызовым ацеку могуць быць добрыя рэшткі. Калі вы апранулі, пасля таго, як касцюмы ўжо надзеты і пломбы правераны, вы адкрываеце замок і глядзіце на велізарную прастору скручанага карабля перад сабой. Час ісці на працу. Зноў жа, мы вяртаемся, вось зараз у нас. Мы выконваем, у нас ёсць дайсы, якія выпалі на гэтую місію, пакуль на гэты дзень гэтай місіі. На ёй у нас ёсць яшчэ наша каманда, і ёсць дайсы, якія даюць нашы персанажы дадатковыя. Яны таксама розныя рэчы ўмеюць і могуць. Вось. Мы пачалі наше падарожжа ўжо з двума стрэсам. Ну, з двума стрэсам самого карабля. Калі мы наберем поўны стрэс, мы правалілі місію. Вось. 2 стрэса мы набраліся з-за таго, што хутчэй за ўсё вырашылі агледзець карабель вось звонку і атрымалі сабе штрафы. Вось. У самого карабля ёсць 2 месца. Як гэта? Докі без ціска паветранага, то бок разляцеўшыся, і праржавеўшы воздушны шлюз. Хутчэй за ўсё нам трэба псіхатэрапеўту каманда. Ну, стрэс, ён як бы яшчэ ж лічыцца і пашкоджанне, то бок, ну, наколькі гэтая штука можа вытрымаць яшчэ... Стрэс як бы у ангельскай выкарыстоўваецца не толькі для людзей, але для і тэхнікі таксама. Вось, напрыклад, метал можа ад стрэсу разваліцца. То бок ад перагрузкі просто. Так. Добра. Давайце тады паспрабуем праз воздушны шлюз. Зноў жа, наш галоўны герой, майстар па інтэрфейсах.
Мы з гэтым лепей за ўсё працуем. Джуні таксама з гэтым лепей дае рады. Вось, і у нас такі расклад. Вітаю, пінгвін. Дык вось, атрымліваецца. У нас наша моц нашай каманды зараз у тым, што мы лепей узламаем нешта замест таго, каб будзем лезці нешта сілай карыстацца, так? Вось, адзіны, хто ў нас сілай плюс-мінус ладзіць, гэта Серафін, і той у яго не той, каб ён супер спец па гэтаму. Ён проста трошкі лепей, чым мы канкрэтна. Давайте паспрабуем праз люк. У нас яго можна, вось оно, атрымаць доступ да мастка. Пры гэтым у нас ёсць варыянтаў насамрэч не той, каб шмат. Выкарыстоўваючы скіл Engage, мы можам паспрабаваць быць неасцярожнымі, але паспрабаваць прарвацца, але калі не атрымаецца, то ў нас высокая рызыка. Вось, пашкоджанняў. Пры гэтым ёсць больш безопасны варыянт для інжынера. Я думаю, што у нас атрымаецца неяк узламаць яго, але я так разумею, электронныя сістэмы ўжо не працуюць, і мы будзем пакрыху праразацца. Ну, то бок, не праразацца, але не сілай, ну так, выбіваць усё. Таму давайте, можа, альтэрнатыўны шлях праз докі знойдзем. Праз докі ёсць. Знайсці нейкае месца для доступу і ачысціць дзверы для ўвахода. Я думаю, давайте так, спрабуем тут знайсці доступ. Тут ёсць верагоднасць, ён рызыкоўна, але мы як мінімум можам, у нас ёсць 6 дайсаў. Я ж там увогуле дрэнна буду, так? Ну тут у нас, у прынцыпе, аднолькавыя шансы. Плюс-мінус. Толькі рызыка, рызыка высокая. Так, у нас атрымліваецца 100% пазітыўны результат. Так, 25% негатыўны. Я б увогуле не рызыкаваў там, дзе у нас негатыўны ёсць. Як мне асабіста напісаць? Мне можна напісаць на пошту. Пошта павінна быць, па-мойму, нават на твічы. Я спрабую паўсюль раскінуць. angry.ralev@gmail.com. Яна, дарэчы, літаральна анонс у чаціке, там некалькі паведамленняў вышэй, там усе спасылачкі ў канцэ пошта для сувязі. Я спрабую паўсюль піхаць, таму калі ёсць жаданне мне напісаць асабіста, можна пакідаць любыя паведамленні мне на пошту, я спрабую гэта чытаць як мага хутчэй і адказваць на гэта. Ось, я звычайна ўсё рэагую. Дзякуй вялікі, Арэгана. Так, альтэрнатыва у нас вельмі цікавая. Усё рызыкоўнае. Усё рызыкоўна будзе тут без варыянтаў. Давайте ўсё ж такі, я рызыкну, вельмі рызыкну. Паспрабуем узламаць замок і сілай яго прабіць. У мяне ёсць пара ўдалых дайсаў. Я на гэта буду іх выкарыстоўваць. Так. Тут у нас ёсць 4, 25% негатыўнага выніку. Давайте паспрабуем. Таксама рызыка, але ўсё ж такі. Так, стрэс атрымаў. Крызіс здарыўся. Першы крызіс актываваўся, і гэта значыць, што карабель пакрыху пачне развальвацца. То бок, стрэс будзе дадавацца кожны цыкл, пакуль мы на гэтай місіі. Упс. Але прагрэс у нас там нейкі быў. Я не заўважыў. У нас результат быў удалы альбо не. Халера. Ну давайте рызыкнем далей. Стрэс дадаецца, не гледзячы на гэта ўсё. Ну тады давайте прабівацца. Просто прабіваемся, як мага хутчэй. Окей. Усё пагаршаецца. Давай, родная. Яшчэ наблізіліся да доступа да карабля. І яшчэ адно. Калі нам пашчасціць, і зараз... Оп. Добра. Новы ўзровень крызіса. Я вельмі рызыкую. Так, добра, у нас ёсць доступ унутр. Мне падаецца, мы завалім гэтую працу. Ну, выглядае так, што ўсё будзе дрэнна скончыцца для нас. Занябаны мост маўчыць. Бледнае прамянне лямпа ў вашага касцюма ловіць шэрагі клем і воблакі бліскучага пылу. Правады калыхаюцца, як багавінне, і ўся сцэна здаецца пад вадой.
Хаатычная, але спакойная. І жыццё? Ну, паглядзім, бо мы можам перажыць нейкі крызіс, але мне падаецца, калі ядро вельмі крохкае, з папярэдняй місіі было ўсё як бы добра, нягледзячы на тое, што выбухнуў сам карабель вось гэты, то нам наша галоўная мэта была вырубіць маяк, на які працуе на гэтым караблі. Карабель выбухнуў, у прынцыпе місія выканана. Маяк ужо не працуе. Тут жа нам патрэбна дастаць гэты як ён забыўся ядро. І зараз из-за таго, што я пачаў такі працэс, што карабель развальваецца, я не магу доўга чакаць на гэтым караблі. То бок я на таймеры зараз, нават калі я просто нічога не буду рабіць. Дагэтуль у мяне была магчымасць такая: я выкарыстоўваю не ўсе дайсы, а толькі частку сваіх дайсаў. І іду адпачываць і чакаю, і зноў вяртаюся да працы на караблі, пакрыху яго разбіраючы. У мяне было шмат прыпасаў, і я зрабіў памылку з-за таго, што я пачаў рызыкаваць і запусціў працэс развала карабля. Ось, я не ведаў, як гэта працуе. Джуні пралятае мімо вас, турбуючы пыл і застаючы вас зненацку. На гэты час яна была так, she had been a stoic. Яна дагэтуль амаль не паказвалася, але ў гэты момант, здаецца, яе цягне наперад нейкая зацікаўленасць. Вы назіраеце, як яна адбівае смецце і пачынае правяраць клеммы. Так, даць ёй працаваць. Яна ўжо здымае панель доступу з аднаго больш непашкоджаных на выглядзе тэрміналу, і калі яна гэта робіць, клубы і ржы афарбоўваюць вакуум вакол яе ў чырвоны колер. Падысці да яе. Яна зноў паварочваецца да тэрмінала і заканчвае здымаць пласціну. Потым яна хутка лезе ўнутр, шукаючы нешта вакол. Мне падаецца, яна ні халеры да таго чэла не мае дачынення, да які даў нам заданне. Яна тут па сваіх мэтах нейкіх пэўных. Ярукэта вяртаецца з махаючым кабелем з тоўстым раздымам. Як толькі яна гэта бачыць, яна дастае аднекуль she slips a keyboard side deck out from somewhere on her. Ага, яна адкульсьці дастае планшет. Так, яна праводзіць рукой па спіне, пакуль не знаходзіць патрэбны... па задняй частцы, пакуль не знаходзіць патрэбны порт і слоты ў раздыме. Усё гэта здараецца за некалькі секунд. Вельмі адпрацаваныя дзеянні і дакладныя. Цяжка не быць уражаным. Гэта ўжо не твой першы карабель Солейма. Солейм. Яна глядзіць на вас нервовым выглядам. Яна думае, што вы яе ў чымсьці абвінавачваеце. Яна ківае галавой і вяртаецца да сваёй працы. Пальцы Джуні танцуюць па клавіатуры планшета, і выбух статыкі асвятляе экран тэрміналу Солхейма. Раптоўны сплёск святла і колеру захапіў вас зненацку. Пальцы Джуні працягваюць націскаць. Экран тэрмінала міргае каляровымі блокамі і радкамі кода. Ён гудзе і вібруе. Яго даўно мёртвая сістэма вымушаная вярнуцца да хаатычнага жыцця. Потым адразу ўсё цямнее. Тэрмінал мёртвы. Гаўно. Джуні шыпіць сабе пад нос. Бескарысная халера. Вы не можаце сказаць, накіравана абразаны тэрмінал ці на яе саму. Знайшла што-небудзь? Яна глядзіць на вас, як быццам толькі што прачынулася ад сну. Не, яна робіць паузу. Нічога карыснага. Яна, быццам бы абараняючы, пачынае хавае свой, як гэта, дэк, я ўсё забываюсь, планшет, карацей. У гэтым выпадку хутчэй у яе планшеты. Я так сабе уяўляю. Таму што дэк гэта, шмат што, насамрэч. Дзіўная дзяўчынка механік была ў Firefly. Ага. Я не памятаю, у Firefly дакладна вось дзяўчынку механіка. Я ўжо даўно вельмі Firefly глядзеў. Таму я памятаю толькі, калі шчыра, я памятаю капітана, по-мойму, там быў яшчэ святар і дзяўчынка, якая, зброя, карацей, калі, ўжо там удавацца з амнезіяй, по-мойму. Вось.
І ў прынцыпе ўсё я неяк сцёрліся ўсе персанажы больш-менш трэба пераглядзець. Я памятаю, што кожная серыя крутая, але на жаль вось даўно не пераглядаў. Калыска з ядром не можа быць далёка ад нас. І нават штурхоўваецца ад тэрмінала, пралятаючы ад вас. Пачну шукаць, кажа яна і накіроўваецца на другі бок моста. Серафін пролетае трошки паблізу з вами. Усё ў парадку? Што думаеш пра Джуні? Дзіцё? Серафін паціскае плячыма. Вы б ведалі лепш... Так, ты павінен ведаць лепш за мяне. Яна... Так. Яна па тыпу... Яна не вельмі любіць паразмаўляць. Ён прыжмурыўся на яе удаляючыся вобраз. Серафін расцягваецца ў сваім касцюме. Я павінен прызнаць, што прыемна вярнуцца на працу, асабліва цяпер, калі мы тыя, хто будзе пажынаць рэзультаты. Ён пляскае цябе па плячы. Прыемна браць свой лёс у свае рукі. Файны серыял, ачму ранейшы. Калі вы не глядзелі Firefly, даволі стары серыял. Я, як чалавек, які не любіць вестэрны, але любіць космас, там літаральна касмічны вестэрн. По-моему, яны самі сабе так называюць. Скажем так, фронтир у космосе. І каб вы разумелі, гэта адначасова як бы у некаторыя часы гэта больш фантастыка, у некаторыя часы гэта больш гісторыя пра такое больш вестэрн, літаральна вестэрн. Ось вельмі файная камбінацыя, пры гэтым вельмі арыгінальны падыход да эпізодаў. У свой час гэта не ведаю. Гэта такіх серыялаў тады амаль не было. Зараз такіх трошки больш, якія спрабуюць падыходзіць да кожнай серыі з нейкай, такім нечаканкай, скажем так. Кожную серыю яны спрабуюць нешта новую гісторыю закруціць, то бок не робяць працэдуралы звычайна такі. Вось. Я не вельмі люблю ні вестэрн, ні касмічныя прыгоды, але Firefly ачмурэнны. Так, ён не... вы такое не часта сустрэнеце. Вось. На жаль, ужо мне падаецца канкураваць усё яшчэ, я думаю, трымаецца ён добра, але канкурировать зараз з бягучымі серыяламі сучаснымі яму складаней, таму што ўжо ж павыходзіла за гэты час шмат серыялаў, якія таксама умеюць у такі падыход, то бок яны умеюць рабіць кожную серыю цікавай, а не тое, што вы глядзіце, і ў прынцыпе тое, што вы паглядзелі серыю, вы не ўпэўнены ўвогуле, а сюжэту вы прасунуліся неяк. Альбо вам распавялі сёння цікавую гісторыю. Так. Я ведаю, што там у Хекспорт даволі няпроста, і тут мы з такой жа верагоднасцю будзем разбітым смеццем, які знойдзем... Так. Get shredded by debris. Так. And out here we're just as likely to be shredded by debris as finding them data core. Тут у нас такія ж самыя шансы быць разарванымі ў кавалкі, як і знайсці гэтае праклятае ядро даных. Але ж ты не рада, што мы зрабілі перапынак? Ён робіць паузу і глядзіць уніз, амаль выпадкова задаўшы пытанне. Я маю на ўвазе я. Я просто жадаю... Так. Я просто не жадаю гаварыць за цябе. Так, мне таксама гэта падабаецца. Серафін усміхаецца. Табе б лепш быць... я не ведаю, як гэта перадаць. Я не дарма адмовіўся ад той маленькай шафы у Дарксайд, у якой я жыў. Ён смяецца над уласным жартам. Слухай, Серафін правярае ушчыренне на запясцях свайго касцюма. Як толькі у нас будзе крыху месца за... Так. Як толькі мы трошки адрывемся, калі нам нават удасца дабрацца так далёка, ён нахмурвае лоб. Не лічу, што ты мне павінен штосьці. Так. Пачакайце, don't feel you owe me. І яго проста два сказы супрацьлеглыя. Калі у нас атрымаецца адрывацца ад мафіі, то
Не лічы, што ты мне нешта павіннае. Я не па дабрачынных справах, то бок быццам бы ён яму нешта павіннае, але быццам бы не, я зараз яго сказа не зразумеў. Калі ты хочаш, каб мы пайшлі сваімі шляхамі, мне гэта падыдзе. Проста зрабі ласку, скажы мне гэта ў вочы. Так, пойдзем ли мы, раздзелімся ли мы с Серафінам, калі будзем далёка? Ну, па тыпу, калі адрывемся ад мафіі. Справа ў тым, што мы не ведаем Серафіна. Мы нахрен не ведаем, хто гэта такі, таму што мы згубілі памяць. Ён для нас зараз ніхто, таму... Я не ведаю, давайте скажам яму, што мы, ну, будзем разам, але я бы не быў так упэўнены. Гэта як мінімум, ведаеце, нават да таго моманту, як мы выбраліся, лепей яму думаць, што мы будзем, ну, трымацца разам. Ось. Скажем так, будзем холодна да гэтага падыдзем, таму што літаральна ён нам ніхто. Ён проста чалавек, які трапіў такія... Шлюбавацца не будзем. Не. Я не ўпэўнены, якога пола наш андроід, я так разумею, ўсё ж такі мужчынскага. Я думаю, што ён будзе больш зацікаўлены ў той жа, як это, на папярэдняй місіі дзяўчынка была. Але з іншага боку, гэта ж, блин, андроід. Мы літаральна андроід. Мы нават без полы, ну, увогуле, хутчэй за ўсё. Так што тут романсіць, ну, такое. Так, гэта не адбудзецца, то бок мы будзем з ім. Серафін ківае, але не адказвае. Праз імгненне ён свеціць факелам у цемру, правяраючы шэрагі тэрміналам па ўсім мастку. Вы назіраеце за бліскучым пылам, які віруе ў промні. Серафін уздыхае. Ну, давай працягнем. І вы глядзіце, як ён перасякае мост, яго факел абмацвае цёмныя куты. Калі уяўляеш людзей, якія калісьці кіравалі гэтым караблём, адчуваеш, як па целе прабягае халадок. Экіпаж Солхейм, безумоўна, даўно мёртвы. Цікава, як яно было раней, да калапсу, калі гэта сістэма была жамчужнай у кароне Солхейма. Немагчыма да гэта даведацца. Цяпер гэта гісторыя для вас страчана. Усё, што вы можете зрабіць, гэта выбраць тое, што вы можете з руін. Так, мы на мастку. У нас насамрэч вельмі абмежавана па часе. Так. Протакол ачысткі. Што гэта за крызіс такі? Хакнуць протакол. Там бяспекі былі зноў запушчаныя. Іх трэба хутка выключыць. Дэактываваць протакол. Калі протакол не спыніць, ён будзе працягваць знішчаць сістэму, які прывядзе да поўнага калапсу сістэмы. Магчыма, калі б я заўважыў гэтую опцыю раней, мы маглі бы гэтым заняцца, але зараз ужо можа занадта позна. Я, можа быць, тады бы спыніў развал гэты. Блин. У мяне костак амаль. У мяне засталося 2 косткі. Абедзве ні аб чым, калі шчыра. Так, гэта рызыкоўна занадта. Ёсць нешта нерызыкоўнае ўвогуле, потому што адзінкі адзіныя засталіся. Халера, прыйдзецца адпачываць тады. Давайте конец цыкла тады. На наступным цыкле паспрабуем выключыць гэтую сістэму бяспекі. Вось, 2 стрэсы дадалося проста за тое, што мы падшлі. Так, тут у нас даволі негатыўныя результаты. Я выкарыстаю свае здольнасці зараз. Тут 100% пазітыўнае, я спадзяюся, у нас атрымаецца па 2 будзе, так? Па 2, добра. Раз. 2 нам вельмі пашчасціла, у нас 2 шасцёркі былі на сёння. І 1 яшчэ на 4 яе. Гэтага павінна хапіць у любым выпадку. Ёсць. І гэта адключыла протакол. Ага. Мы зараз, як мінімум, запаволілі працэс развала. Блин, можа быць, і не варта было таго. Так. Перазапусціць сістэму. Зноў жа, гэта патрабуе інтэрфейсы, нам з гэтым гэта менш рызыкоўна. Там пойдзем па гэтаму шляху. Давайте я 4 буду сваю карыстаць. Там шмат тут яшчэ працы.
Мне падаецца, мы не паспеем ні халеры. Так. Шукаем, дзе знаходзіцца ядро. Так, у чым зараз падыход? Мы зараз спрабуем перазапускаць падчас кавалка гэтую сістэму і глядзець, дзе адгукнецца ядро. Таму, ну, як бы гэта дазволіць нам знайсці, дзе яно прыкладна знаходзіцца. Вось, я зараз скарыстаюся гэтым. Тут ёсць добрыя результаты. Так, ёсць. Мы зрабілі амаль палову працы на тым, каб знайсці лакацыю, дзе яно знаходзіцца. Але тут на гэтым моманце, мне падаецца, трэба зноў жа, каб не рызыкаваць, не раздзяўбаць. Я не буду рызыкаваць з негатыўнымі результатамі. О, тут яшчэ ёсць адзін прарыў. Ага, тут быў яшчэ адна. Мы маглі бы спыніць крызіс яшчэ. Ну, па тыпу, у нас у розных месцах паз'яўляўся гэты крызіс, мы маглі бы яго паспыняць. Блін, загрузіцца нельга. Халера. Дакладна, мы ж не можам загрузіцца просто. Не можам. Апошняе аўтазахаванне 7 секунд назад. Блін. Я не ведаў, што гэта працуе так. Пасля кожнага дзеяння, вось калі крызіс наступае, трэба звяртаць увагу, што адбываецца навокал. Так. Ну гэта мы крызіс гэты не прыпынім, давайте адпачываць. Кончваем цыкл. Мы маглі бы запаволіць увесь працэс. Яшчэ адна новая лакацыя крызісу. Зараз зноў будзе кожны ход будзе пакрыху зніжацца. Гэта ўсё. Так, і апошні мы ніяк не зможам. Там працежка паліва. Халера. Карабель. Трымайся. Так, выкарыстоўваем нашы здольнасці па узлому. Максимально. Наши дайсики по четверце. Оп. Амаль знайшлі. Мы наближаемся. Засталося 2. Калі нам пашчасціць, то можа быць. Ну тут рызыкаваць, не рызыкаваць. Просто калі мы адпачнём, то глядзіце, у нас ёсць 3 стрэса, якія можна набіць. Калі мы просто пойдзем адпачываць, то мы атрымаем 2 стрэса. І у нас застанецца толькі одна ячейка, і нам можа пашчасціць, і будуць дастаткова дзеянняў, каб закрыць. Нам засталося закрыць толькі 2. Але калі мы зараз скарыстаемся, у нас ёсць 25% верагоднасць, што і 25% негатыўнага результату, і мы можам атрымаць сабе стрэс, але таксама мы можам і закрыць. Давайте рызыкнём. Можа атрымацца як у папярэдні раз, але у нас у папярэдні раз нам не пашчасціла. У нас 3 разы у радок з верагоднасцю 25% мы траплялі ў негатыўны. То бок, ну, такая верагоднасць, это не такая высокая была на гэта. Ось, давайте спрабуем. Я спадзяюся, што нам пашчасціць, давайте. Ідэальна, мы закрылі. Без аніякіх, усё, мы толькі один дайс выкарысталі. Новая лакацыя знойдзена. Мы знайшлі ячейку, дзе знаходзіцца гэтае ядро. Ізаліраваць ядро. Зноў жа, мы не інжынер. У нас ёсць. Што бы мы зараз не рабілі, я так разумею, мы будзем рабіць пашкоджанні да ядра. То бок, калі мы будзем нават рызыкаваць, мы будзем шкодзіць ядру, а не караблю. Так, ну там... Што тут у нас будзе? Усё выглядае даволі кепска. Давайте паспрабуем пуш выкарыстаць. Рерольнуць нашай адзін найніжэйшы дайс і скарыстацца ім. Альбо дзень, давайте один адпачынак. Альбо рызыкнуць. Літаральна зараз. Давайте рызыкнуць. Переролілі один дайс. Гэта падняло наш стрэс, але хоць штосьці. Ёсць. Прагрэс атрымалі. Я магу адпачыць зараз у сваім караблі. Ось тут. Каб атрымаць сабе адпачынак. Я не магу тут адпачываць. Толькі калі вернемся на базу. Добра, сканчаем цыкл тады.
Бо мне падаецца, у шансаў у Серафіна увогуле ніякіх, так? З яго нават тройкай. Так, з яго тройкай нават ніякіх шансаў. Просто таму, што ён не здольны на гэтай аперацыі. Кончуем цикл. Зараз у нас толькі одна памылка ёсць. Літаральна одна памылка. Ау, мы сабе дайсік яшчэ пашкодзілі. Затое у нас ёсць добрыя выкінутыя дайсікі. Давайте пачнем са слабых дайсаў. Так, не, гэта занадта слабы. З чацвёркі вось гэтай пачнём. Так. Тут у яго... Блин, у яго настолькі ён не падыходзіць пад гэтую місію, ну, Серафін. Можа быць, ён тут можа нешта рабіць. Просто у яго дзве шасцёркі, іх шкада трошкі. Я магу выкарыстаць яго на крызісах дзесьці. Так, я магу на Блін, я яго на крызісе мог бы скарыстаць. Тут 100% пазітыўнага результату. Давайте хоць і гэта буду прасоўваць. Каб я ведаў, ну ўжо запозна, я зараз хернёй займаюся. Добра, ну хоць скарысталіся яго дайсікам. Не прадзяўбаны. О, ну так, шасцёрка пайшла. Яшчэ і шукаем пазіцыю. Ёсць. Яшчэ у нас вось гэты дайс ёсць. Ёсць верагоднасць негатыўнага результату. Ужыце крызіс у гульне крызіс. Ну, тут крызіс той, які можна хутчэй ставіцца як да напружанай сітуацыі. Нічога дрэннага не будзе. Калі гульню ведаць, ну, я памятаю, што першую частку я з першага раза запароў. Ну, таму што я не вельмі зразумеў, як механікі працуюць. І мне прыйшлося пачынаць амаль з самага пачатку. І нават не амаль з самага пачатку, я з самага пачатку пачаў. Таму што я вельмі запароў сабе як это, эканоміку, скажем так, сваіх дзеянняў. Але потым неяк я, ну, другі раз перазапусціў, і гульня ўвогуле лёгка пайшла, я неяк не напружваючыся, ад самага пачатку да канца я прайшоў. Вось, нават займаўся дадатковымі дзеяннямі ў канцы, калі мне не абавязкова ім было займацца, просто таму, што мне было цікава паглядзець гісторыі там персанажу. Вось. Вы нервова назіраеце, як Джуні дастае ядро з калыскі. Вялікі шар дыяметрам амаль удвая той... Так, almost half your height. Ну, амаль у палову вашага росту. Ён вылятае з каркаса, які яго ўтрымліваў, размахваючы злучэннямі свабоднымі і парэзанымі. Яе дыханне чуецца праз камунікатары касцюма, дастаткова чутна, дастаткова гучна, каб яго можна было ўлавіць. Яно напаўняе вас напружанай энергіяй, калі вы глядзіце на гэта. На працягу гэтай працы вы бачылі Джуні адначасова засяроджанай і рассеянай, нервовай і дакладнай, але вы не бачылі яе больш упэўненай, чым у гэты момант. Яна плыве побач з ядром даных, асцярожна і умела карыстаючыся імі, нібы гэта вялізная яйка птушкі, якое знаходзіцца пад пагрозай знікнення. Яна падымае вочы і бачыць, што вы назіраеце за ёй, і вы заўважаеце нешта незнаёмае ў яе вачах. Нешта, што вы, магчыма, бачылі ў хвіліну раней. Толькі цяпер гэта не імгненны перапынак, або змена. Так. Яны, як это, сканцэнтраваныя. Вы бачыце рашучасць. Адной рукой яна адводзіць стрыжань крыху ад вас, і ў той жа час выходзіць наперад, амаль апынаючыся паміж вамі і сваім прызам. Так, пачакайце, не кора, яна не стрыжань, яна ядро. Адной рукой яна адводзіць ядро крыху ад вас і ў той жа час выходзіць наперад, амаль апынаючыся паміж вамі і сваім прызам. І здаецца, што ён сапраўды належыць ёй, а потым, як яна з ім абыходзіцца па сваёй прыналежнасці, як яна закрывае яго сваім целам. Нам трэба паразмаўляць. Заяву гучыць цвёрда і упэўнена. Нервовае дрыжэнне знікла. Прама зараз. Добра. Сліпер. Ну, я так і думаў, што зараз штосьці будзе. Мы ж не ўпэўнены ў тым, хто... Я не ўпэўнены, што яна да Карстана мае хоць нейкае далучэнне. Сліпер, яна робіць глыбокі ўдых. Я хачу бачыць... Я хачу быць з вамі шчырым. Але мне трэба ведаць, што вы не возьмеце... Што вы не адбярэце яго ў мяне. Джуні глядзіць
Джуні абаронча азіраецца на калыску, але Серафін ужо накіроўваецца назад на карабель, каб падрыхтаваць грузавы адсек для захоўвання ядра. Вы адзін на адзін. Так. Яна жадае пакінуць ядро сабе. А нам які варыянт застаецца? Я схлушу. Я як бы ёй нічога не абяцаў з самага пачатку. Я скажу, што не буду, але я жадаю ведаць яе матывы. Яна падманула нас, і, у прынцыпе, мы маем поўнае права нахер яе паслаць. Яна першая нам схлусіла, яна падманула нас. І не можа зараз ад нас нічога патрабаваць увогуле. Яна ўважліва глядзіць на вас, спрабуючы прачытаць ваш твар. Карстен гэтага не заслугоўвае. Гэтага скарба, Сліпер. Джуні глядзіць праз плячу на ядро. Вы ведаеце, колькі з іх засталося цэлым? Яна круціць галавой. І ўсё, што яна хоча зрабіць, гэта ачысціць яго, каб ён мог выкарыстоўваць яго для ўзаемадзеяння з экспорт. Усе гэтыя дадзеныя. Пачысціць іх. І што ты жадаеш? Я жадаю дастаць гэтыя даныя. Выкарыстаць іх. Вы бачыце, як у яе вачах мільгае шчырае пачуццё. Яна ўздыхае. Пасля таго, як я здабуду даныя, ядро стане непрыдатным для выкарыстання. Ёсць сістэма бяспекі, якая спаліць яго ў выпадку спробы дубліравання даных. Я магу затрымаць рэакцыю сістэмы бяспекі дастаткова доўга, каб скапіяваць даныя, але пасля гэтага яна замаўкае. Ты ўжо рабіла гэта раней. Яна глядзіць уніз. Так. Яна сустракае твой погляд. Вось чаму я сюды прыйшла. Паглядзі на гэтае месца, Сліпер. Яна жэстам паказвае на калыску цёмную закручаную пячору даўно мёртвых тэхналогій. Колькі з гэтых месцаў засталося? Колькі ў нас шансаў аднавіць што-небудзь такое старое, такое далікатнае? Падабаецца табе гэта альбо не, але мы жывем у цені Солхейма, у іх руінах. І ўсе ўжо мы амаль нічога не ведаем. Які ў нас шанец зразумець, як мы сюды трапілі, калі іншыя, як яны, такія як Сенет Стат і Конвей, спускаюцца ў гэтую сістэму. Што мы можам даведацца з ядра? Я не ведаю, Сліпер. Не ў гэтым, вось у чым справа. Яна паказвае вакол сябе. Мы можам даведацца нашу гісторыю і то, як была ўсталявана гэтая сістэма. Маглі б лепш вывучыць тэхналогіі, на якіх будуем сваё жыццё. Маглі б раскрыць злачынствы Солхейма і паспрабаваць загладзіць шкоду, наглядзець на цябе умольнымі вачыма. Маглі б бачыць не толькі выжыванне, але і нешта іншае. Ох, ставіць яна ў складанае пытанне. Наше выжыванне альбо магчыма выжыванне ўсіх. Ну, я не думаю, што мы той, хто можам абіраць увогуле. У нас не тая сітуацыя. Вы ніколі не чулі, каб Джуні так казала, і разумееце, што тое, што вы лічылі нервовасцю, насамрэч было кантролем. Гэта чалавек перад вамі, які сваім жыццём абараняе ядро даных, якое развальваючыся ядро даных. Сапраўдная Джуні. Але потым вы думаеце аб Лэйне, а цаны, якую ён, верагодна, прызначыў за вашу і Серафін галовы, і аб лініях, якія вам патрэбны, каб пакінуць экспорт. Так. Не, пачакай. Лініі, без якіх пакінуць экспорт, будзе амаль немагчыма. Гэта нават увогуле магчыма, і у нас ёсць два варыянты. Паспрабаваць яе атакаваць. Пры гэтым у нас не такі высокі верагоднасць поспеху, мы зноў жа не вельмі моцныя ў гэтым, так? Мы аператар Сліпер. Патлумачыць ёй пра лініі гэтыя. Мы тут не для грошай гэта робім. Джуні уважліва слухае, калі вы распавядаеце ёй пра здзелку з Карстенам, пра каналы, пра лініі паліва, якія ён вам прапанаваў, і пра тое, што вы, Серафін, ва ўцёках. Тады я дапамагу вам. Нават не разварочваецца, як это, нават не ўздрывае Джуні. Мы знойдзем іншы шлях атрымаць гэтай лініі падачы. Ох, рызыкую я з ёй. Ох, рызыкую. Карстен ідыёт. Я магу ўзламаць яго бяспеку, і ты зможаш выцягнуць іх адтуль. Або Серафін выглядае яшчэ больш жорсткай. Так.
You can pull them out of there or self-in looks. Не, почекайте-ка. Карсон идиот. Я могу взломать его систему безпеки, і ти зможеш витягнути їх оттуда. Або Серафін виглядає доволі моцним. Може він зможе їх схопити? Яна виглядає отчаянной. Ми можемо гэта зрабіць. Ми можемо нешта зрабіць. Ти не працуєш ти на його? Ти ж казав, що працюєш на його. Джуні адводить позірк. Слухай, я ведала, що ти не возиш мене, коли б ти доведався. Яна уздихає. Ну, я ж казав. Лусіла, дівчинка та. Подманувала нас. А-та-та. Я, магчыма, вас падманула там. Я ведала, дзе знаходзіцца... Так. Дзе карабель знаходзіўся. Я чула вашу размову. Я сачыла за ім. Яна робіць паузу. Я ведаю, што я схлусіла, але я магу вам дапамагчы. Ага. Ну, то бок... Блін. Ну, я не ведаю. Якби я ведаю, але ў мяне канфлікт унутраны зараз. Таму што я... Па-першае, яна ўжо нам схлусіла. Яна пачала наше знаёмства з таго, што нам нахлусіла. Так? Даверу да яе няма. Ну, нават якая бы яна зараз... Яна можа шчыра верыць у тое, што можам нам дапамагчы, толькі калі яна памыляецца, то за гэтага загіне 2 чалавекі. То бок мы і Серафін. Так? І яна можа не ацэньваць, наколькі у якой небяспецы мы знаходзімся, і можа недаацэньваць Карстана. Так. Дазволь мне выдаліць дадзеныя з ядра, і я абяцаю дапамагчы вам атрымаць лініі падачы. Яна напружана глядзіць на твой позірк. Это шмат інфармацыі, якую трэба прыняць. Так. Ага. Гэта не яна кажа. Гэта занадта шмат інфармацыі, якую складана апрацаваць адразу. Вам патрэбна час, каб падумаць. Ну, давайте рызыкнем. Халера з ім. Давайте. Паглядзім, як гэта выйдзе. Дзякуй, Джуні. Выглядае шчыра расшуленай. Гэта падарунак усім нам, Сліпер. Спадзяюся, ты ўбачыш гэта... Ну, спадзяюся, ты бачыш гэта так. Джуні вяртаецца да ядра даных, хутка збіраючы адно з яго свабодных злучэнняў. Яна дастае свой планшет і падключае яго да розеткі. Потым скрыжоўвае ногі і кладзе яе на іх, плывучы прывязаны побач з ядром. Яе пальцы пачынаюць стукаць па клавіатуры, забіраючы даныя ядра і любыя сакрэты Салхейма, якія могуць у яго быць. Пакуль яна гэта робіць, уваходзіць Серафін. Ён трымаецца ў ўваходзе. Што яна робіць? Джуні нібы не заўважае. Я потым патлумачу. Ой, мы разлуем Серафіна, я потым патлумачу. Ён падазронна на цябе глядзіць. Спадзяюся, ты ведаеш, што робіш, Сліпер. Ён ківае ў бок ядра. Гэта наш білет з экспорту. Джуні нам дапаможа. Ну, калі ты так кажаш, вы абодва паварочваецеся, каб паглядзець, як Джуні пазбаўляе ядро ад яго сакрэтаў. Неўзабаве пасля таго, як ядро было апражнено, ну, з пустой... Як гэта? Emptied. Ну, карцей стало пустым, і яго ахоўны механізм апаліў швы да чорнага. Вы назіраеце, як металічная сфера мякка круціцца ў пакоі, і думаеце, ці не разрабілі вы толькі што жудаснай памылкі. Упс. Контракт правалены. Ну, ядро як бы мы выканалі. Ну, з ядром мы як бы дасталі. Нам тут няма чаго рабіць на гэтым караблі, таму мы проста ляцім адсюль адразу. Стресс павінен знізіцца. Пасля таго, як вы прыбываеце ў экспорт, Джуні кажа з задняга боку кабіны. Нам прыйдзецца дзейнічаць хутка, калі мы жадаем захапіць гэтыя лініі падачы. Вы з Серафінам абменьваецеся позіркамі. Вы абодва ўсё яшчэ прывыкаеце да гэтай новай Джуні.
Ох, блін, ризикуємо ми. Ми? Серафін падымае брыво. Толькі адзін з нас падсмажыў ядро і скраў усе яго даныя, і ён страляе ў цябе позіркам. А мы табе чамусьці дазволілі. Это была правильная справа. Давайте, пачакайце момант. Выбачаюся, нейкі кур'ер не туды спрабуе трапіць унутр і не можа, не атрымліваецца, карацей, і гэта яшчэ не да нас. Так, добра. Так, у нас это было правильно. Так, у нас усё атрымаецца. Ну, мы нешта з гэтага прыдумаем. Я яго кажу, што ў нас павінна з гэтага нешта выйсці. Мне цікава, Сліпер, а чаму мы ўвогуле павінны, ну, у нас жа было ўсё добра, а Серафін выглядае раз'юшаным. Ну, выбач, Серафін. Я не думаю, што Карстен добразычліва паставіцца да думкі, што мы прыцягнулі кагосьці, хто прыкідваецца, што працуе на яго, і дазволілі ёй атрымаць яго прыз. Ён здзекуецца. Ён паказвае на Джуні як на прадмет. Ты хоць ведаеш, што яна задумала? Джуні глядзіць паміж вамі. Гекспор быў не зусім добры да мяне. Вы двое давяралі мне, хаця я гэтага не заслугоўваю. Я не прызвычаілася да такога. Я хачу аплаціць вам за гэта. Не кажу ўжо пра тое, што Карстен, верагодна, абдзірае цябе. Нават калі ты атрымаеш дастаткова гэтых самых грошай, хто мог скажа, што ён не возьме ды падыме цану. Так, павер мне, ён не нікчэмны чалавек. Ну, ў прынцыпе, так, можа быць, нават і Джуні мае рацыю. Я спрабаваў дамовіцца з Карстенам, каб атрымаць гэтыя каардынаты гэтага карабля з таго моманту, як прыбыла сюды. І ён ганяў мяне па кругу. Яна круціць галавой. Серафін уважліва назірае за ёю. Нават калі я паверу вам на слова, што, улічваючы ўсё, здаецца крыху жорсткім, як мы ўвогуле гэта зробім? Ён падымае брыво. Вы хочаце сказаць мне, што мы проста заплывем туды і возьмем лініі падачы? Слухай, я разумею, ты мне не давяраеш. Яна робіць паузу. Але што калі я асабіста зацікаўлена ў тым, каб гэта спрацавала? Для мяне тут нічога больш не засталося, і я не жадаю тарчаць тут і чакаць, пакуль Карстен нас высветліць, што мой удзел ва ўсім гэтым. Мне патрэбны бяспечны выхад. Вам патрэбны лініі падачы, каб гэта... Так, ага. Вам патрэбны лініі падачы, каб мне ў гэтым дапамагчы. Яна дазваляе сабе ўсмешку. Бачыце, куды я з гэтым накіравана? Ну, куды я з гэтым іду? Серафін уздыхае. Мне гэта не падабаецца, ён робіць паузу. Але гэта мае сэнс. Што ты думаеш, Сліпер? Мы ўсё ў гэтым выйгрываем. Дакладна. Джуні усміхаецца. Дай мне падрыхтавацца. Я пайду ў Factory Row, агледжу месца. Сустрэнемся там, мы зможам распрацаваць план. Яна кідае позірк паміж вамі. Паверце мне, мы можам знайсці спосаб. Мы зробім... Усё будзе проста, чыста. Ну, проста гэта добра. Згодны, кажа, як гэта, адразае Серафін. Яго змрочны выгляд выдае яго клопаты.
Я пайду агляджу патрэбную нам бухту ў Factory Row. Так. Мы павінны раздзяліцца. Менш верагодна, што Карстен западозрыць нас. Сустрэнемся там праз некалькі гадзін, і мы сможам скончыць налады. Ну, падрыхтоўку. Джуни адшпіліваецца ад сядзення і ўплывае. Я хочу паказаць вам, што мне можна давяраць, што мы можам гэта зрабіць. Яна глядзіць паміж вамі. Паверце, калі ласка. І з гэтым яна выслізгае ўніз па праходзе да шлюза і... Так, у напрамку шлюза Хекспорта і далей за яго. Выглядзіце на Серафіна. Я нічога не кажу. Я нічога... Я нічога не кажу, сляпер. Сліпер. Ён таксама адшпіліваецца ад свайго месца. Альбо гэта мой беспарадак. Так, чакай. Гэта такі тып праблемаў, праз якія табе патрэбна прайсці, каб дабрацца да іншага боку. Альбо гэта той такі тып, з якога ты ніколі не збяжыш. У любым выпадку мы ў гэтым ужо знаходзімся. Ён пакідае кабіну. Вы глядзіце на хаотычныя агні экспорту і думаеце, ці працуе што-небудзь у гэтым поясе, ну, у сэнсе, мы ўвогуле Starboard Belt, гэта ўвогуле ўся мясцовасць, ці працуе што-небудзь у гэтым поясе гладка. Добра. Новая лакацыя знойдзена. У нас ёсць яшчэ кантракты? Не? Кантрактаў больш няма. У прынцыпе, у нас ёсць трошкі грошай. У нас няма стрэсу, але у нас ёсць пашкоджаныя 2 дайсы. Я не ўпэўнены, іх можна рамантаваць? Не можна? О, такая гульня дазваляе такое ўвогуле. У нас няма пунктаў ніякіх. У нас і застаўся у нас толькі адзін квест. Дарэчы, з-за таго, што мы правалілі гэты квест, ну, з Карстенам, то атрымліваецца, мы не атрымалі досведу. І гэта праблема. Мы не можам палепшыцца. Так, заплаціць Карстену мы не можам. Працы тут ніякай не хопіць. У нас не застаецца амаль часу, бо як ён? Лейн хутка нас знойдзе. Лейн гэта наш забыўся, як гэта назваць. Лейн гэта мужик, які за намі гоніцца, мафіозі. Ну што, у нас, в прынцыпе, варыянтаў не толькі шмат што рабіць, мы можам папрацаваць тут. Мы давайте адразу закупімся на ўсе грошы. Так, набудзем нам сабе прыпасы, таму што нам патрэбна будзе адсюль улетаць хутчэй за ўсё. Як толькі мы дабудзем гэтай лініі, мы адсюль паляцім на поўную. Дайцы я сабе пакіну. Ну, вось гэтае. Вось, тут няма шансаў ніякіх. Ну што? Тут яшчэ падрыхтоўка будзе. Добра. Узламаць сістэму бяспекі. Ну, давайте, тут 2 варыянты. Альбо сачыць за цэллю, то бок за Карстенам. Альбо узламаць сістэму бяспекі, каб, ну, можна было прарвацца да Карстена і забраць гэтай лініі. Так. Ну, у прынцыпе, мы лепей у хакінгу. Значна лепей у хакінгу. І у нас ёсць 3 удалых дайса на гэта. Таму паехалі з гэтым. Мы, у прынцыпе, хутчэй за ўсё за гэтыя 3 дайса ўсё і вырашым. Так. Мы ствараем бэкдор у сістэме бяспекі Карстена. Ёсць. Гук кулака по клавіатуры абуджае вас ад пракруткі кода на экране тэрмінала. Вы барочваецеся і бачыце Джуні з рэдкай напаўусмешкай на твары, калі яна плыве, скрыжаваўшы ногі з планшетам на каленях. Блакітнае святло экрана, які зашчоўкваецца, прымушае яе вочы зіхацець бліскучым хваляваннем. Snap on screen. Окей.
Атрымалася, я настраляю цябе позіркам. Уся сістэма Карстена зараз мая. Вы адштурхоўваецеся ад свайго тэрмінала, каб паглядзець на яе экран. Зараз запускаю протокол супастаўлення. Я хочу ведаць пра кожны маленькі пыльны куток яго сеткі. І ці вялікая там... Ці ёсць што нанесці на карту? Яна жмурыцца, ну, заплюшчаю вочы, ну, як гэта? Жмурыцца на экран. На здзіўленне, так. Цяпер становіцца трошкі больш зразумела. Здаецца, Карстен даволі параноік. Уся гэтая сістэма пакрыта сур'ёзнай аховай. Яна хмурыцца. Што гэта за пласты? Ну, у сэнсе, слаі ўсёй сістэмы. На яе твары ўспыхвае чырвоны пульс, змяняючы рысы твараў. Бляха. Яе пальцы танцуюць па клавіатуры. Нешта штосьці закрывае порт. Нам патрэбна... Зноў чырвоная ўспышка. І экран гасне. Кулак Джуні зноў б'е па клавіатуры. Ужо мацней. Нас выкінула. Яна хутка круціць галавой. Ні ў якім разе у краме утылізацыі не павінны быць такія меры супрацьдзеяння. Яна выглядае заклапочанай. Можа, ты зазірнула не ў той кут? У нас варыянты. Можа, ты зазірнула не ў той кут? І гэта ўсё? Мы закрытыя? Ну, другі... Ну, ў любым выпадку. Так, ўсё, у нас няма нейкіх шансаў? Яна глядзіць на цябе, здаецца так. Я думаю, што наш сябар Карстен замешаны ў нейкай непрыемнай справе. Яна ў задуменні пацірае лоб. Пачакай. Яе пальцы лётаюць па клавіатуры, экран мільгае камандамі. На экране з'яўляецца складаны граф узлоў, мітусня ўзаемадзейных злучэнняў. Пратаколу адлюстравання зрабіў дастаткова, яна паказвае на экран. Усе сістэмы бяспекі ёсць. Яна паказвае на цёмны ўчастак разарваных сувязяў. Тое, што тут, мы не атрымалі, але здаецца, што знайшлі нейкі архіў. Нічога з таго, што нам патрэбна. Цікава, што там знаходзіцца? Джуні паціскае плячыма. Падобна на... Trolls. Я не ўпэўнены, я так... Выглядае як на вялікія сховішчы даных, можа быць. Копіі старых дыскаў, якія ён знайшоў. Гэта можа быць проста маса даных, якія засталіся пасля работ на павартаванне, ну, пасля, як, не вартавання, salvage job, гэта хутчэй будзе, ну, як у нашым выпадку, то бок мы смецце літаральна разбіраем. Пасля разборачных работ. І якія, на яго думку, чагосьці варта, яна усміхаецца. Ён таўсталобы, які не клапоціцца аб даных. Таму, верагодна, гэта куча журналу адладкі, якія ён лічыць сакрэтамі Солхейм. Яна хіхікае ад гэтай ідэі. Так. Джуні дастае дыск з мініяцюрамі з адной з сваіх шматлікіх кішэняў і ўстаўляе яго ў планшет. Час натрэніраваць маю Кэт. Вось зараз цікава будзе, таму што яна натрэніраваць маю Кэт, і мы можам пераспытаць вот твайго кота, ну, у сэнсе таму, што на ангельскай гэта будзе Кэт і Кэт, так? Але у нас ёсць здольнасць, мы ж майстар па інтэрфейсах, так? Таму мы таксама трошкі хакер. Мы можам у яе паспрабаваць ідэнтыфікаваць праграму. 50% пазітыўны, 50% нейтральны результат. Давайте ідэнтыфікуем. Пазітыўны зніжэнне стрэсу, што нам не толькі патрэбна было. Ну і ладно. Вы назіраеце за кодам, які расцякаецца па экране, і заўважаеце, што адрасы з карты вузлоў адзначаюцца і рэгіструюцца. Гледзячы, вы бачыце, што Кэт вызначае слабыя месцы, пазначае вузлы са шматлікімі злучэннямі делікатнай структуры. Яна будуе план нападу. Джуні збіраецца падарваць сетку Карстена з дапамогай неапрацаваных даных. Джуні бачыць у тваіх вачах выраз пазнання. А я думаў, што магу паказаць табе нешта новае. Яна выглядае ўражанай. Я называю гэта Consent Jammer, скарочана Кэт. Дайце яму карту сеткі і ўваходны порт, і ён запоўніць сістэму неапрацаванымі данымі і сеткавым шумам. Любая тэхналогія, падлучана да яе, выклікае страшэнны галоўны боль.
Я пабудавала яго, каб вывесці з эксплуатацыі рэшткі сістэм бяспекі Солхейм на старых закінутых караблях. Яна жмурыцца. У мяне было занадта шмат блізкіх. Так. І I had one too many close calls. Ну, у мяне было занадта шмат вельмі небяспечных момантаў. Ну, у сэнсе, калі я разбіраўся гэтымі караблямі. Што яно зробіць з крамай Карстена? Практычна засмажыць усё, што заўгодна на нашай карце. Камеры, элементы кіравання з гэтым самым заслонамі, сігналізацыю. Гэта будзе чысты хаос. Ух, блін. Як бы не было такога, што ўваход у крам, блін, нахрен зачыніцца, а? І ён оттуда просто не выйдзе, а мы таксама не зойдзем. Вось гэта будзе падстава. Яна дастае дыск з... Ну, маленькі дыск са сваёй... Thumbnail Drive, я не ўпэўнены. Альбо рэальны дыск з мініяцюркамі, альбо просто thumbnail, у сэнсе маленькі дыск, як картка такая мелкая, памерам з пальчык. Вось. Яна дастае маленькі дыск са свайго планшету, перадае яго. Налепка з кацінай галавой на ім ловіць святло, калі вы круціце яго ў пальцах. Вядома, мы ўжо... Так. Вядома, мы ўсё яшчэ страцілі доступ. Джуні зноў паварочваецца да свайго экрана, паказваецца яшчэ адну карту вузла. Але ёсць стары порт Солхейм з першапачатковага аб'екта недалёка ад Карстена. Пастаўце туды кэт, і ён зможа знайсці бэкдор. Так, і чаго мы тады чакаем? Нічога, але яна глядзіць у бок. І гэта не будзе па-ціхаму. Thumbnail Drive, флешка, не? І магчыма. Вітаю. Добрый вечар. Ну, хутчэй за ўсё так. Я проста не ўпэўнены, як... Я звычайна пра флешку літаральна флеш-драйв. Адсюль назва, як бы. Але ў гэтым сусвеце, я думаю, гэта, ну, падобна нешта на SD-карту. Ну, проста з-за вялікай колькасці інфармацыі. Вось. Гэта не будзе па-ціхаму, яна жмурыцца. Уся яго сістэма будзе разбураная. Гэта не тонкі ўзлом. Калі вы ўстаўляеце кэт, вы ўваходзіце ўнутр, хапаецеся за лініяй падачы і бяжыце. Ну, ў прынцыпе, нам падыдзе такое. Гучыць як вельмі да халеры высокі рызыка. Голас Серафіна застае вас абодвух знянацку, калі ён прасігзвае ў цёмны пусты блок. Ну, Джоні робіць паўзу, гледзячы паміж вамі. Гэта наш лепшы варыянт. Серафін прыжмурваецца. А дзе ты будзеш, пакуль мы прыбяжым... Так. Калі мы прабяжым праз чаргу зламанай бяспекі і схопім наш прыз. Джуні адводзіць позірк. Я магу дыстанцыйна сачыць за тым, як ён выключаецца адсюль з карабля. Адсюль альбо з карабля. Серафін глядзіць на вас. Можна сказаць, што пасля ўсяго яму цяжка давяраць Джуні. Так. Ну, тут рызыка. Альбо мы давяраем Джуні і дазваляем ёй сядзець на караблі. Ну, халеры з ім. Ведаеце што? Ну, памрэм мы на гэтым хекспорце, так? Можа, я раблю дрэннае рашэнне. Але давай, Джуні, ідзі, ты будзеш на караблі. Яна усміхаецца тонкай усмешкай. Дзякуй. Яна пачынае збіраць свой планшет. Але я знайду дзе-небудзь яшчэ... Так. Я знайду іншае месца, адкуль я змогу працаваць. Блізка да карабля, але не на ваш... але далей ад вашага шляху. Джуні кідае на плечы сумку і слізгае да дзвярэй. Калі вы будзеце гатовы, устаўце кэт і адпраўляйцеся. Пакуль вы вернецеся на карабель, я буду там. Яна апускае позірк. Не сыходзьце без мяне. Яна кідае на Серафіна яшчэ адзін позірк, а потым выслізгвае з блока. Серафін назірае за ёй, потым паварочваецца да вас. Пра гэта пачуе ўвесь хекспорт. Ён ёй круціць галавой. Нам лишь будзе гатовымі да працы ў той момант. Так. Ага, нам лепей падрыхтавацца да таго, каб збегчы адсюль, як толькі мы ўставім гэтую штуку. Я буду гатовы.
Серафін безгучно кивае. Я буду на караблі рыхтаваць рухавік. Нам трэба быць гатовымі да ўстаноўкі лініі як мага хутчэй. Ён стракае той погляд. Будьце асцярожныя, ні перад кім, ні перад чым так. Не спыняйцеся ні для каго і ні для чаго. Так, ён кладзе руку вам на плячо. І нават не думае зірацца. З гэтым ён выслізгвае з адсека, пакідаючы цябе аднаго сам на сам думаць, што будзе далей. Як мінімум рызыкоўна. У нас ёсць вось гэты канцэнджамер, ну, выглядае як флешка, літаральна, з каточкам. Контрактаў не будзе, мы адпачылі. У прынцыпе, адзінае, што ў нас няма дайсаў на праверку. Давайте, можа, адзін цыкл адпачнём. І на наступны цыкл паляцім. У нас будуць хоць якія дайсы, хоць які набор, ось як зараз. Так. Ну што, устаўляем канцэнджамер. Поехали. Место Карстена замкнено на гэты цикл. Засоўкі зачынены, сігналізацыя ўключана. Жыхары Factory Row праносяцца міма з пастаўкамі і заказамі. Вы трымаеце пазіцыю насупраць крамы і робіце глыбокі ўдых, чакаючы знака, што гэта спрацуе. Вы глядзіце на мініяцюрны прывад з мігатлівай налепкай і скоткай, якая тарчыць са старога порту доступу Солхейм. Вы уяўляеце сабе поток даных, які, калі канцэнджамер шукае кропку ўваходу ў сістэму Карстена. Вы думаеце аб Джуні, якая схавалася каля карабля і назірае за вамі праз грамадскія сеткі. Вы думаеце пра Серафіна ў глыбіні машыннага аддзялення вашага карабля. Халера, хутчэй бы, думаеце вы, хопіць чакаць. Потым вы чуеце гэта. Пульсуючы белы шум, які плёскаецца, а потым крычыць з крамы Карстена. На жніцы заслоўная... Так. Заслон падымаецца вверх і ўніз. Святло пульсуе, будильнік... Як гэта, сігналізацыя збянтэжана булькае. На імгненне вы ашаламлены ў нерухомасці. Людзі спыняюцца на вуліцы, потым паварочваюцца, каб паглядзець, як рухавікі засоўкі згараюць у каскадзе іскраў і едкага дыму. Зараз ці ніколі. Асцярожна падысці альбо кінуцца ўнутр. У нашым выпадку гэта без розніцы, таму што ў нас гэтае самае. Варыянты аднолькавыя. У прынцыпе, уварвацца наш самы варыянт. Бяжым унутр. Нейтральны результат, прайшлі праверку. Не чакаючы ні моманту, вы адрываецеся ад сцяны і слізгаеце да ўваходу, пралетаючы паміж пралетаючы паміж збіраючыміся назіральнікамі. Вы кідаеце позірк на аднаго з натоўпу, збіваючы іх так. Вы збіваеце аднаго з людзей і кідаеце на яго позірак, але не спыняецеся. Вы праходзіце праз уваход, перад тым першым крыкі далятаюць да вашых вушэй. Няма шляху назад. Вам патрэбны яшчэ момант, каб сабрацца ў хаосе крамы. Насценныя экраны выдаюць белы шум, а мігатлівае святло перашкаджае засяродзіцца. Але вы спрабуеце захаваць сваю ўвагу. Так.
Вы дабіраецеся да ліній падачы ў акне, хапаючы пачку абедзвюма рукамі. Яны дзіка махаюць у вашых руках, калі вы адрываеце іх і адлетаеце ад прывалка, пралятаючы зноў у праход. Так, ваш пралёт прыводзіць вас зноў у натоўп. Вы праходзіце праз шчыльну у збіраючыся целах і моцна адштурхоўваецеся ў напрамку порту. Лініі падачы шалёна калыхаюцца, але вы моцна прыціскаеце іх да грудзей і не азіраецеся. Серафіну лепш быць гатовым. Ваши руки баляць ад таго, што вы трымаецеся за лініяй падачы, але вы не аслабляеце хватку, пакуль не бачыце ўваходу ў док-мост. Сліпер, вы амаль ігнаруеце покліч, пакуль не разумееце, што пазнаеце гэты голас. Джуні слізгае вам насустрач, трымаючы руку на вашым... Так. Ну, слізгае, блин, мне падаецца, праплывае. Я ўсё кажу слізгае, але я думаю, тут яны глайд, але зноў жа тут складана. Яна праплывае вам насустрач, трымаючы руку на вашым плячы, накіроўваючы вас да моста. Цяпер я з табою. Яна... Так. Яна кідае на цябе позірк. Што... Цудоўнае шоу, так? Яна нервова смяецца. Яно было дакладна вельмі глосная. Яна трошки усміхаецца. Я б хацела пабачыць Кэт у дзеянні. Вы абодва прылятаеце да доку моста. Джуні дапамагае вам зацягнутымі лініямі падачы. З таго, што вы можаце зразумець, навіны аб хаусе Factory Row яшчэ не дашлі да порта. Вы адчуваеце прыліў хвалявання, калі ўваходзіце ў шлюз карабля. Гэта ўсё. Вы зрабілі гэта. Вы спрабуеце засяродзіцца, але ад радасці ў вас дрыжаць рукі. Вы робіце рэзкі паварот у цэнтральным праходзе карабля і прабіраецеся да машыннага аддзялення. Бо лініі перадач цяпер груваст? Так. Unwildly. Так. Ну, карацей, так, з рукамі у руках лініі у цеснай прасторы, я так перакладу. Серафін чакае цябе, ціхі стаючы галавой. Здаецца, мы ўжо ў справе, ён выдыхае. І цяпер чакаем ад двух розных людзей. Ён хапаецца за лініяй падачы. Я працягну адсюль. Ну, у сэнсе, што ён прымаецца за працу за лініямі. Ён хутка пачынае працэс падлучэння рухавіка да дапаможнага паліўнага баку. І глядзіш, пераводзячы дыханне, як ён працуе. А як наконт таго, каб вы дапамаглі трошкі, а не проста нервавалі мяне? Кажа Серафін, не адрываючыся ад працы. Ідзі зачыні шлюз і адключы мост. Ён, вы з Джуні глядзіце адзін на аднаго. Вы абодва зараз, як гэта, гучна крычыць Серафін. Вы ўдвоіх паварочваецеся і ідзеце наверх, уверх па калідоры. Вашыя нервы цяпер супакойваюцца. Вы прыбываеце ў шлюз і цягнецеся... загаворвацца пачынаю. І цягнецеся да панелі кіравання. Пасля гэтага вы бачыце яго. Карстена, які хутка падымаецца на док мост. Вельмі, блин, неяк ён нас хутенька вылечыў. Гэтага я нахрен не чакаў. Мы можам хутка зачыніць шлюз. Альбо паспрабаваць з ім неяк дамовіцца. Давайте просто зачыняць. Просто Карстен у гэты момант не павінны увогуле працаваць у краме, так? Ён быў не ў краме ў гэты момант. Ёсць два варыянты. Альбо ён ні халер не ведае, што адбываецца з яго крамай зараз у пэўны момант. Альбо
Просто калі мы захлопнем дзверы перад ім, то атрымаецца так, што потым ён 2+2 складзе трошкі пазней і будзе ведаць дакладна, хто гэта зрабіў. Калі ён не будзе ведаць, то ну тут вельмі залежыць ад таго, што мы думаем, што ён зрабіў. Ну што ён ведае. Але, блин, слухайте, тут 2+2 складывать не вельмі складана. Мы прыляцелі да яго, сказалі, што нам патрэбныя лініі падачы, так? Наш карабель не мог уляцець без таго, каб забраць гэтыя лініі падачы ў яго, і ён гэта ведаў. Вось. І ўсё, варыянтаў няма. Давайте закрываем шлюз, ён у любым выпадку зразумее, што гэта мы. Нейтральны результат. Ваши дрыжачыя рукі своечасова уводзяць паслядоўнасць закрыцця. Дзверы шыпяць і зачыняюцца перад тварам Карстена. Ён пазірае на вас праз акно шлюза, але калі ён гэта робіць, акон стыковачнага моста зачыніліся, закрываючы яго ад агляду. Вы чуеце грукат, калі заціскі адключаюцца. Вы вольныя. Чакаем. Ён нейтральны, ну і калі прыкінуць, у любым выпадку ён можа здагадацца, хто гэта быў. Просто зараз мы дапамаглі яму здагадацца, хто гэта хутчэй. Серафін прабягае міма, слізгаючы па калідоры з машыннага аддзялення. Давай, прышпіляйся. Вы з Жуні моўчкі ляціце за ім, галава кружыцца, думкі мчацца. Вы сядаеце на сваё месца, калі Серафін набірае кулаком паслядоўнасць адпраўлення. Я не думаю, што набіваю кулаком, але звычайна панч гэта удар кулаком. Ну, хутчэй за ўсё ён проста набівае паслядоўнасць для адпраўлення. Карабель пачынае ад'язджаць ад Хекспорта, рукі Серафіна ляжаць на кіраванні. Вы заплюшчваеце вочы і адчуваеце сілу як гэта працы рухавікоў. Угу. Окей, уляцелі. Якога ціхае пытанне Серафіна перапыняе вашай думкі, калі карабель прасякае пояс. Экспорт ужо па-за вамі, сыходзіць з запазону зроку, яго бліскучыя агеньчыкі цяпер толькі частка фонага асвятлення тысяч святло адбіваючых целаў пояса. Якую бяду вы там не нарабілі, яна напэўна засталася ззаду. Вось чаму мармытанне Серафіна вас пачынае турбаваць. Што здарылася? Серафін паварочваецца. З экспорта ідзе перадача. Нейкі загад ад эвакуацыі. Ён паварочваецца да свайго пульта. Дазвольце мне гэта праверыць. Сліпер. Голас, хоць і скажоны, праразае скрозь цябе. Лейн. Я ведаю, што ты там. Шыпячая пауза. Маўчаць. Я атрымліваю паведамленне па... як гэта? Агульнае паведамленне. Карацей, ён не можа нас чуць. Гэта паведамленне нават нікаму, гэта проста сігнал агульны. Ён паўсюль разыходзіцца. Ён не ведае, дзе дакладна, ён не нам накіраваны. Ён нервова пацявірае плячо. Яны папярэджваюць людзей змяніць курс далей ад станцыі. Ты збегаеш з крыга шуму. Але мы не можам гэтага дазволіць. Давайте невялічкі перапынак для тых, хто трошкі па-за сюжэтам можа не быў на папярэднім стрыме, альбо пазней завітаў на гэты стрым. Без розніцы. Гэты Лейн, гэта мафіозі, хутчэй за ўсё, на якога мы працавалі і выконвалі да яго працу. Але мы знайшлі шлях, як збегчы ад яго. І зараз галоўны сюжэт гульні ўвогуле наконт таго, як мы збягаем ад гэтых мафіозі. Мы прыбылі ў Хекспорт толькі дзеля таго, каб заправіцца і адрамантаваць карабель. Зараз, калі ў нас з'явіліся каналы падачы паліва, наш карабель можа рабіць далёкія пералёты. І ў той момант, калі мы адарваліся ад Хекспорта, нашага месца, часовага месца прыпынку, пайшло паведамленне, вось агульнае паведамленне ад Лейна. Мафіозі гэтага. Я думаю, што ён мафіозі, просто, ну, выглядае як мафіозі. Якудза нейкі, альбо нешта такое.
Я гэта самае. Я вельмі пакрыўджаны, сліпер, рэзкі ўдых. Пасля ўсіх маіх інвестыцый, усіх маіх клопатаў, выдаткаваных на цябе. Вось як ты адплачваеш мне. Прынамсі мы хоць улетаем далей, перабівае Серафін. Магчыма, гэта проста мера засцярогі. Але я кое-што бачу. Нешта бліскучае там, працягвае Лайн. Можа, гэта ты? Сліпер? Вы чуеце, як вас кліча Серафіна, але не рухаецеся. Ты не дыхаеш. Усё, што ты чуеш, гэта голас Лайн. Вы адшпільваецеся ад іх тых самых, ад паясоў і рухаецеся наперад да Серафіна. Ён дае вам дзікі позірк. Нешта не так. Вы не адчуваеце сябе добра. У вашым целе расце здранцвенне. Вашыя пальцы загінаюцца без вашага ўдзелу. Яны цягнуцца да Серафіна. Не ты. Нешта даходзіць да Серафіна праз вас. У вачах мільгае напружанне. Страх. Шыпяцая цішыня. Потым гулкі выбух. Адразу ўвесь карабель крычыць. Захоп сістэмы пры... Так. Сістэмы спыніліся ў электрамагнітным паралічы. Разам увесь карабель зрушваецца. Быццам бы перанесены па нейкай хвалі святла. Ну, як это, шоквейв, гэта ударная хваля, быццам бы перанесены нейкай ударнай хвалі святла. Боль, потым цемра. Галасы цеплым рэхам гучаць у вашым розуме. Вы не можете залкам разабраць, пра што ідзе гаворка, і любая спроба засяродзіцца выклікае нарастаючую ўспышку болю. Таму вы дазваляеце ім запоўніць паветра. Непазнавальна... Так. Чакайце, перачытаю яшчэ раз. Трошки не спалучаецца нават на ангельскай сказ. То яны. Ну, тут ні разу не выкарыстана нічога ў множным ліку, таму я давайте прачытаю проста, як яно атрымліваецца, так? Вы не можете цалкам разабраць, пра што ідзе гаворка. Любая спроба засяродзіцца выклікае нарастаючую ўспышку болю. Таму вы дазваляеце ім запоўніць паветра непазнавальным і мяккім. Ім я так і не разумею. Галасы, я зразумеў, гэта спалучэнне ў сэнсе да папярэдняга адказу. Тады ўсё мае сэнс. Я такі, у гэтым тут літаральна пра гэта размова не ідзе. Вы плывеце, і таму вы яшчэ не адчуваеце ні свайго цела, ні яго увагі. Адчуванне прыемнае, заспакаяльнае, але ў момант, калі вы гэта разумееце, яно пачынае знікаць. Нешта сутрагае ў вашых пальцах, і вы стрыкаеце гэта прэч. Адчуванне перасякае падэшву вашай ступні, і вы штурхаеце нагу. Цяжар асядае ў грудзях. Вы абудзіліся. Вы адчыняеце свае вочы, расплючваеце свае вочы на святло, якое гуляе па паверхні з узорам у плямах. Вы адзін. На змену галасам прыйшоў гул паветранага цыклу. Перапрацоўкі паветра, далёкі ляскат сістэм абслугоўвання. Вы адзін, і гэта не ваш карабель. Вы рывком падымаецеся ўгору, упіраючыся ў рамяні, якія няшчыльна трымаюць вас на спальным месцы, раптам стыкаючыся з апошнім, што памятаеце. Неперадольнае здаранцвенне, а пад ім прэсная ажыўляючая сіла, якая паўзе па вашым розуме. Вы нацягваеце рамяні і вызваляецеся. Уплываеце ў маленькі жылы пакой, мяккі і зношаны. Ваша розум мітусіцца. Дзе я знаходжуся?
Валядаецеся навокал, разглядаючы невялікі пакой з яго дробязямі, схаванымі за стужкі. Так. Чакайце-ка. Taking in a small room with its knickknacks tucked behind webbing. Окей. Заплямленыя і пацёртыя шафы для захоўвання з выцвелай абіўкай. Гэта чысціць дом. Холоднае святло напаўняе пакой, ты плывеш да цёмнага квадрата акна. Вы бачыце зоркі, якія яркія іголкі на пад'язных дарожках і шкілетныя стыковыя масты. Гэта станцыя. Раптоўнае шыпенне прыцягвае вашу увагу да дзвярэй, якія адчыняюцца з зацяжкай для выраўноўвання ціску. Так, бліз. Адразу, што цікава, мы адразу ведаем яго імя. Звычайна дагэтуль мы імя адразу не ведалі ў персанажаў. Вось. Фігура, якая ўваходзіць, падскоквае, калі бачыш, што вы прачнуліся. Ты падняўся? Ён вагаецца ў дзвярах. Хто ты такі? Ён нервова смяецца. Правильно, мы з табой не сустракаліся. Ён азіраецца з парога, нібы шукаючы дапамогі. А я бліз. Яны. Окей. Чаму яны? Ён паціскае плячыма, не ведаючы, што дадаць. Ваша каманда сышла, прабачце. Яны прывезлі вас сюды. Сюды? Так. Яны. Ну добра, мне падаецца, яны, літаральна яны. Ну, у сэнсе, што ідэнтыфікую сябе як яны. Яны павольна ківаюць. Гэта мой пакой, яны азіраюцца. Не так шмат, я ведаю. Мы знаходзімся ў маёй рамонтнай бухце. Ну добра. Мы знаходзімся ў маёй рамонтнай бухце, на дальнім Фар-Спіндл. Ну давайте Фар-Спіндл так і будем называць. Гэта далёкае верацяно. Калі што. Буду час часу так яго і называць, час часу Фар-Спіндл. Калі вы ведаеце, дзе гэта? Это ў поясе? Так. Яны спагадліва усміхаюцца. У поясе. У нас скончваецца хуткае галасаванне. На жаль, там ні галер не бачна. Давайте яго, можа, я перасуну куды-небудзь. Дайце-ка момант. Таму што яно літаральна на інтэрфейсе. Трапляем. Гульні. У нас хутка скончваецца галасаванне. Гэта значыць, што гульня. Давайте яго перасунем вось сюды. Яно неяк у цэнтры будзе, але ў той жа момант... О, я ведаю. Дарэчы, можна і спіс лідараў таксама, як і учора, перасунуць. А то яно... Не, мне падаецца, спіс лідараў яшчэ плюс-мінус нармальна, як мінімум у дыялогах. Так вось, у нас хутка скончваецца галасаванне. Галасаванне. У нас трошкі незвычайная сітуацыя. На першым месцы у нас котлеткі. Калі яны перамогуць, то пераможцай будзе залічана наступная гульня пасля котлетак. Адначасова выйграюць і котлеткі, і гульня, якая знаходзіцца на другім месцы. Як гэта атрымліваецца? Што котлеткі патрэбны час на падрыхтоўку. Я нават калі я ўжо пачаў рыхтавацца да стрыма з імі, але гэта пэўны час патрэбна. Трэба і абсталяванне падрыхтаваць, і з камерай нешта прыдумаць, і каб гэта ўсё стрымілася, і вам як бы было што бачна, так? Тут нават пытанне не ў котлетках саміх, так? Тут пытанне, хутчэй, каб стрым атрымаўся. Вось. Таму, калі яны перамагаюць, я вылучу нейкі асабісты дзень, нават па-за тыднем, то бок, ну, працоўным, дзесьці, можа, у суботу, у нядзелю, каб усе маглі паглядзець. Я па-ранейшаму лічу, гэта дыверсіі і правакацыі. Я бы такіх стрымоў шмат не трымаў, але ў нас, як бы, такога не шмат, правильно? Вось. Плюс мне досвед, як ладзіць лайв-стрымы трошкі. Я таксама ў гэтым бачу плюс пэўны. Адзінае, што, зноў жа, у гульні я магу гуляць, нават не думаючы пра гульню і шмат чаго каментаваць. А котлетак я так не тое, каб часта смажу. Каб вы разумелі, вы прымусілі чалавека, які амаль не гатуе, прымусілі гатаваць. Вось. Так што, ну, я спрабуем. Вось, гэта будзе.
Зноў жа, гэта калі катлеткі сёння пераможаць. То бок план такі: катлеткі калі перамагаюць, то гульня на другім месцы таксама перамагае, і мы гуляем у гэтую жа пятніцу, мы будзем гуляць, то бок заўтра мы будзем гуляць у другога пераможцу. Калі гэта будуць не катлеткі, то мы робім як па-старому і працягваем далей галасаванне. То бок нічога новага тут не дадаецца. Тут хутчэй нюанс, што канкрэтна катлеткі я да заўтра не падрыхтуюся. Гэта тэхнічна немагчыма. У мяне ні камеры, ні халеры, і тым болей больш не праверана нічога. Вось, я котлетки вельмі хутенька даляцелі да топа. У нас застаецца апошнія 7 хвілін. Таму, калі у вас ёсць жаданне прасунуць штосьці на другое месца, альбо пакінуць котлеткі яшчэ на потым, то у вас ёсць час яшчэ. Вось. Да котлетак у любым выпадку трэба рыхтавацца. Для котлетак нічога няма. Не, для котлетак ёсць як бы фарш, які яшчэ не выкарыстаны. Але як бы, ну, разумееце, котлеткі то котлеткамі, больш як мінімум тэхнічна падрыхтавацца. Вось. Ну, фарш ёсць, так. Яйкі ёсць. Я учора спецыяльна... Я апошні раз смажыў котлеткі вельмі даўно, каб вы разумелі. Я спецыяльна учора стаяў і зрабіў партыю котлетак, каб увогуле даведацца, як гэта ўвогуле рукамі рабіць. Так што нічога, я трошки рыхтуюся. Так. Котлеткам быць, і у іх верагоднасць сёння перамагчы вельмі высокая. Добра, пакуль працягваем, у нас часу няшмат. Пры гэтым, яшчэ я трошки нават змяніў галасаванне спецыяльна па котлеткі, каб яно аўтаматычна залічыла гульні. Паглядзім, ці спрацуе. Можа быць, у нас галасаванне ўвогуле зламаецца ў апошні момант. Так. Далей з гэтым блісам будзем размаўляць. Яны зноў глядаюць пакоі. Давай, хадзем куды-небудзь у больш зручнае месца. Ён працягвае руку. Ты ў бяспецы, не хвалюйся. Вы следуйце за імі ў калідор, слізгаючы, пралятаючы далей. Яны рухаюцца з лёгкасцю людзей, якія альбо нарадзіліся ў нулявой гравітацыі. Так, альбо правялі ў ім большую частку свайго жыцця. Яны правядуць вас на закрыты балкон, дзе моцна падрапаныя тоўстыя акрылавыя вокны выходзяць на хаатычна выглядаючы мокры док. У цэнтры дока знаходзіцца устаноўка, падрапаная і пацёртая, але ўсё яшчэ... устаноўка. Блін. Знаходзіцца не устаноўка, а знаходзіцца ваш карабель. Падрапаны і пацёрты, але ўсё яшчэ ваш карабель. Гэта абнадзейваючае відовішча. На дыск Elysium адпраўляецца раптоўна 10 000. Што ў нас там? Што ў нас атрымліваецца? Калі дыск Elysium атрымлівае 10 000, то яно нават блізка да топа. Вы ведаеце пра гэта? Гляджу на галасаванне і спіс лідараў. Дыск Elysium на 3-м месцы і усяго... да котлетак яшчэ дабрацца. 2500. У нас реально драма будзе зараз, так? Дыск Elysium 48 000. Усяго 800 балаў для таго, каб стаць на другім месцы. $500. Окей. Застаецца 300 балаў. Нагадываю, што калі гульня даганяе сваю, напрыклад, у лідара зараз 10 000, і гульня наступная атрымлівае таксама 10 000, яна ўсё яшчэ будзе лічыцца на другім месцы, таму што ёй патрэбна перабіць, гэтае самае, перабіць папярэднюю гульню, якую трапіла да гэтай лічбы раней. То бок, у гэтым выпадку, калі яшчэ 300 дадаць, то дыск Elysium усё яшчэ будзе на 3-м месцы. Трэба перабіць абавязкова. Я не ведаю, я, можа, дрэнна зараз патлумачыў, але я спадзяюся, гэта было плюс-мінус зразумела. Яшчэ 100 на дыск Elysium. Лучара такая, зараз будзе, карацей, вам дыск Elysium. Ні халеры вам Mass Effect'а не пабачыць. Яшчэ 100 адпраўляецца. Окей. Застаецца 200 балаў, каб перабіць Mass Effect. І застаецца менш за 3 хвіліны. Яны вядуць вас на закрыты балкон, дзе моцна падрапан... гэта можа парадку. І ўсё з ёй парадку, у сэнсе наконт карабля.
Не хапае 200 балаў. Не хапае 200 пунктаў, каб перабіць Mass Effect 2. Ну, калі хтосьці жадае прасунуць наверх дыск Elysium, у вас ёсць апошні шанец. Застаецца менш за 2,5 хвіліны. Ці ўсё ў парадку з караблём? Так, з ёй будзе. Калі я скончу з ёй. Бліз бачыць, як ты глядзіш на рыгу. На дыск Elysium Рыгана дадае 1000, і гэта значыць, што дыск Elysium у нас становіцца на другой пазіцыі. І калі на Mass Effect 2 з злачынца трапляе 1000, спадзяюся, вы нідзе не пра злачынча, калі што гэта не гэта самае. Зараз я паспрабую паспець, але не факт, што я паспею. Там з памылкай злачынца напісана, і яно залічыць у другі пункт. Я ў такіх сітуацыях не магу за ўсім паспяваць. Я спрабую зараз гэта выправіць. Злачынца. Я спадзяюся, зараз яно правільна, таму што я спадзяюся, гэта не дзве памылкі такіх было. Яно выправілася. Вы разумееце, я зараз нават гуляць не магу. Зараз сачу за вашай бойкай. Так, на дыск Elysium далей прасоўваецца. Што пачалося? Вельмі асцярожна, калі ласка, уводзьце правільна назвы гульні, інакш яны адна да адной не дадаюцца. Калі вы дапусціце памылкі, я іх выпраўляю апасля, але ваша дакладнасць, яна будзе ўлічвацца пры перамозе. І з гэтага я змяняць не буду. Так што, калі яно ўжо залічыць неправільны варыянт, то выбачце. Я буду гуляць канкрэтна звяртацца да тых, хто правільна ўвёў назвы. Я выправіў зараз на Mass Effect 2 за злачынча. Яно павінна быць нармальна ўлічвацца пры гэтым самым пры галасаванні. У нас застаецца менш за хвіліну. Я паспею яшчэ паглядзець. Так, на другім месцы дыск Elysium, на трэцім месцы Mass Effect 2 за злачынца. Усё можа перагарнуцца ў апошні момант, але ведаеце, што у мяне на дыск Elysium адпраўляецца яшчэ 1000. Я, можа, не паспею гэта выправіць. Так, дзе там у нас? Дыск Elysium. Я паспеў выправіць. Але, зноў жа, там візуальна яшчэ вам не паказваецца. Так. Опа, на котлетку я апошні момент 500 закидываю. Глядзім на гэтую бойку. У нас пераможца. Наше галасаванне трошкі незвычайнае сёння. Таму пры ўмове, што перамаглі котлеткі, у нас адно асабістае паведамленне, адрозніваючыся ад папярэднімі. І у нас дзве пераможцы. Дайце пагляджу, што ўсё правільна спрацавала. Так, у нас дзве пераможцы ў выніку. Я гляджу нашыя даныя. У нас перамаглі адначасова і котлеткі, і дыск Elysium. Таму заўтра мы будзем гуляць у дыск Elysium. Да котлетак я буду рыхтавацца асабіста. Я не упэўнены, калі дакладна будзе гэты стрым, але дакладна будзе дзесьці ў выходнае спецыяльна, таму што стрымы наступнага тыдня пераносяцца на раніцу. Таму, каб вам, з-за таго, што гэта пераходны такі момант, я думаю, гэта вельмі важна, каб котлеткі былі канкрэтна ў выходнае. Вось. На ўсялякі выпадак на котлеткі. Калі што, там была не такая ўж нулявая верагоднасць, што котлеткі пераб'юць. Вось. Котлеткі перамагла дыск Elysium. Заўтра будзем гуляць у дыск Elysium. У мяне для вас на заўтра я запакую спецыяльную гульню, адноўлены яшчэ пераклад. Яго няма на Nexus модзе, і хутчэй за ўсё гэта той, які зараз у распрацоўцы, літаральна апошнія аднаўленні учорашнія. Таму будзем глядзець, скажем так, яшчэ яго адноўленыя. На жаль, там не ўсе рэплікі далёка, якія мы пабачым, яны ў асноўным раскіданы па гульне. Але нешта новенькае можа нам і атрапіць. Вось. Дзякуй вялікі. Працягваем далей гуляць у Citizen Sleeper. Я не думаю, што нам патрэбны вельмі гэты самы, як ён, трэйлер дыска Elysium. Адзінае, што з дыска Elysium, калі ўжо ён трапіў на гэты самы, у топ, тут пытанне хутчэй, за якога захавання працягваць. Мы ўжо даволі далёка прасунуліся нашым захаваннем, якімі я тэставаў пераклады. І, можа быць, мае сэнс яго працягваць, таму што я ўжо яго памятаю лепей, чым тое папярэдняе, так? Ну і плюс ўжо неяк прызвычаюся да гэтага персонажа, так? Так што, я думаю, будзем працягваць з яго ўсё ж такі, таму што, літаральна адно і тое ж.
Ось, прикладно у адных умовах. Адзінае, што мы цела, по-моему, не знялі, так? Мне падаецца, у першага нашага персонажа мы цела ўсё ж такі знялі. У другога яму пашчасціла менш. Мы яшчэ і кулю загналі у труп. Такі вось мы малачынкі копы. Так, наш карабель зараз у ремонце. Зноў нешта здарылася, Лэй нас нагнаў нейкім чынам. Плюс я зверху бачу, у нас нейкае пашкоджанне, і не ўпэўнены, што з ім. Так. Ваш карабель бліз робіць паузу. Вам пашанцавала, я пачуў ваш сігнал бедства. Вы адчуваеце, што ён яшчэ нешта хавае. Ну, стрымлівае штосьці. Я мяркую, што тая дарагая антэна далёкага радыусу дзеянняў, якую я ўсё ж такі якую мяне падманулі для таго, каб яе набыў, нарэшце акупілася. Яны смяюцца самі сабе. Ну хоць для кагосьці. Вы былі на вуліцы, калі я прыйшоў туды, і ну, па тыпу you were out cold. Ну не на вуліцы, гэта звычайна пра вуліцу кажуць. Вы былі там халодныя, калі я прыйшоў туды. І так было на працягу ўсіх цыклаў з таго часу. Вашыя сябры, твой сябар таксама не быў у выдатнай форме, але ён хутка ачуняў. Пра Джуні ні слова пакуль. У мяне ёсць звычка рабіць гэта. Голас Серафіна прымушае цябе азірнуцца. Прыемна зноў цябе рады зноў цябе бачыць. Ён не можа стрымаць усмешкі. Рады вярнуцца. Ён ківае. Вашыя вочы падаюць на... як гэта? Падае на забінтаваны жывот Серафіна. Ён заўважае, нацягвае куртку на рану. Дакладна выглядае лепш, чым тады, калі вы сюды трапілі. Вам бы лепей было гэта пабачыць. Бліс раптоўна спыняецца пасля таго, як Серафін пазірае ў яго бок. Тут. Серафін дастае з кішэні некалькі фішак, ну, крыочыцы, карацей, гэта нашы грошы. Некалькі крэдытаў. Лавіце. Ён перакідывае іх да Бліс. Гэта ўсё, што я мог атрымаць на дадзены момант. Працуеш у тваім стане? Серафін уздыхае. Калі ласка, я ў парадку. Бліс глядзіць на цябе з прабачэннем. Я ведаю, як гэта выглядае, але прабачце, я не магу працаваць бясплатна. Утрымліваць гэтае месца дастаткова складана. Я разумею. Серафін ківае. Мы просто удзячныя, што вы нас адбуксіравалі. Мы не халяўшчыкі. Бліз глядзіць паміж вамі. Я дазволю вам двум нагнаць ваш час. Яны звяртаюцца да вас. Я рады, што вы прачнуліся. Мы хваляваліся. Так. Яны штурхаюць вас па плячы і слізгаюць назад па калідоры. Калі Бліс ішоў, на вас і Серафін як это? Надыходзіць цішыня. Вы абодва не ведаеце, што сказаць. Што здарылася? Што ты памятаеш? Ён глядзіць на цябе з трывогай. Перадачу. Серафін глядзіць на карабель. Ён уздыхае, рыхтуючыся да таго, што збіраецца сказаць. Экспорт. Ён прачышчае горла. Ён знік. Ён уздрыгвае. Што ты маеш на ўвазе знік? Ён знік. Серафін як это? Глядзіць на вас. Знік з мапы. Ні сігналаў. Акрамя сігналаў, якія пасылаюць караблі, якія збягаюць адтуль. Ён хмурыцца. Я не ведаю, што здарылася. Ніхто не ведае. Ваш розум быццам бы выключаецца. Вы не можете засяродзіцца на інфармацыю, якую вам толькі што сказалі. Вы думаеце пра пастаянную актыўнасць раёнаў, гул на Factory Row, Карстона. Усё знікла.
У той момант, калі Бліз дабраўся да нас, мы выйшлі за межы радыусу дзеяння. Яны не маглі бачыць... Так, they couldn't have seen it go up. Яны не маглі бачыць, як гэта здарылася, але я бачыў сліпер. Штосьці выбухнула. Белае, як... ну, да бела гарачая. Ён пацірае рукі, стрымліваючы дрыжыкі. Праз імгненне ударная хваля налетела і на нас. Якога хера? Што там адбылося? Карабель быў пашкоджаны. Рухавік працягваў... так. Рухавік працягваў працаваць, але кіраванне адключылася, і мы пайшлі дугой скрозь пояс. Ён пускае руку ў куртку, прыціскаючыся да бінта на баку. Мне атрымалася ўзяць яе пад кантроль, але не раней, чым мы пачалі круціцца. Мае абмежавальнікі аслаблі. А ты нават не быў прышпілены, так што мы абодва... так. Так што мы абодва заблыталіся. Ён усміхаецца слабой усмешкай. Я адчуваў сябе як у пасцы аўтамыйкі. Ён паварочваецца да вас. Шчыра кажучы, я ўражаны тым, што ў вас гэта атрымалася. Чалавек з плоці і крыві быў бы разбіты на кавалкі. Ён маўчыць. Выява занадта... так. Ну, як гэта? Успаміны занадта новыя, каб ён мог працягваць. Не магу ў гэта паверыць. Ты і ўвесь пояс, уздыхае Серафін. Усе, што задне бачыць, гэта смецце і радыяцыя. Я сабраў шмат карабельных транспондераў, першым карабель адключыўся. Магчыма, некаторыя людзі выбраліся. Ён спыняецца, не можа больш нічога дадаць. Можа, Карстен збіраўся... Слухайце, можа, Карстен зразумеў, што нешта не так, і ён спрабаваў паспытаць нас, каб мы ўзялі яго на карабель? Можа, ён выратавацца спрабаваў? І мы літаральна Карстена забілі такім чынам? То бок ён можа ўвогуле не па краму, ён можа шукаў выхаду. Як вам такая версія? Мы ўсё яшчэ не ведаем, што з Джуні. Так. То бок мы страцілі наш хвост? Выглядае, што так. Ён адводзіць погляд. Прынамсі, тая ударная хваля, пакуль выпалі было... Так. Прынамсі, тая ударная хваля, пакуль выпаліла наш след з пояса. Усё аптымістычней і аптымістычней. Ну, так. Мы ўжо абавязаны Блісу за працу, якую яны зарабілі над нашым караблём, і яна яшчэ не скончана, яшчэ некалькі цыклаў, як мне сказалі. Бліс не трымае нас у закладніках, але я не люблю уцякаць, не заплаціўшы, нават калі б мы маглі запусціць карабель. Ён расцірае каралей паміж пальцамі. Дрэнная карма. Акрамя гэтага, нам трэба працаваць. Паліва, прыпасы, і мы павінны пераканацца, што з табой ўсё ў парадку. Ён пералічвае пытанні на пальцах. А пасля гэтага, ён паціскае плячыма, я не чуў нічога, я не чуў, каб хто-небудзь ішоў за намі, а калі б з'явіўся, ім прыйшло прыйсці праз Хекспорт, ці тое, што ад яго засталося. Ён адводзіць погляд. Далёкае верацяно, пара спіндал. Усё роўна далёка за тэрыторыяй Лейна. Яны называюць гэты кавалак пояса The Wash. Ну, па тыпу, як прамытыя, пра хваля, я не ведаю, які ўдалую назву даць. Так, і станцыі тут працуюць зусім па-рознаму ад Дарксайда. Такім чынам, пакуль у нас ёсць некаторая свабода. Серафін уздыхае. Гэта значыць свабода згалець, галадаць і патрапіць у яшчэ большай непрыемнасці. Но калі сур'ёзна, я спадзяваўся, што ў цябе будуць хоць нейкія ідэі. Ён штурхае цябе па плячу.
Нам трэба шукаць кантракт, можа, нейкі. За кантракт добра плацяць, хоць і яны рызыкоўныя. Ну, ад мяне ніякіх прэтэнзій. Ён усміхаецца. Мы яшчэ не зможам вылецець на працягу некалькіх цыклаў, але нам не пашкодзіць, каб нешта было падрыхтавана. Ён робіць паузу і глядзіць, і адводзіць позірк. Кантракт проста так, звычайна не валяецца. Трэба будзе знайсці сувязі нейкія людзей, як неяк на гэта выйсці. Серафін робіць паузу і глядзіць уніз. Глядзі, Сліпер, пацірае ён бок. Я не ўпэўнены, што змогу зараз працаваць. Мяне толькі што выгналі з утилізацыйнай пляцоўкі за тое, што я страціў прытомнасць на працы. Ён адводзіць погляд. Нават абязбольваючым я змог. Так. Я нават змог напужаць нават з абязбольваючымі. Я магу лётаць, гэта дакладна. Ён упарта глядзіць на карабель. Але нам спатрэбіцца каманда, калі ты жадаеш зрабіць сур'ёзную працу. Ён жуе губу. Прабач. Табе гэта табе не патрэбна выбачацца. Серафін ківае. Дзякуй, Сліпер. Ён разварочваецца. Пайду адпачыць на карабель. Я поўнасцю стаміўся. Вы глядзіце на карабель, калі ён сыходзіць. Цеплыня і мяккасць вашых Так. Так, цеплыня і мяккасць момантаў, калі вы прачыналіся, ужо здаецца далёкім памінам. Ці гэта тое, што вы жадалі? Свабоду, шанс працаваць на сябе, не Лэйна. Ну і вось ён. З усімі праблемамі і складанасцямі, якія вы можаце сабе ўявіць. І якая цана? Няўжо Лэйн мог знішчыць увесь экспорт толькі для таго, каб вас забіць? Вы дрыжыце ад гэтай думкі. Але калі не Лэйн, тады хто? Тэорыі запаўняюць ваш розум. Давайте паспрабуем падумаць над гэтым. Можа быць, стрэс сабе атрымаем за гэта цудоўна. Першая готыка атрымлівае 1000. Дзякуй вяліка. У нас увогуле, цэлыя 2 пазіцыі закрыліся ў спісе лідараў, так? А гэта значыць, што у нас даволі цікава зараз будзе выглядаць. Так, чакайце-ка. Чаму у мяне спіс лідараў? У мяне спіс лідараў не аднавіўся. Чаму ён у мяне не аднавіўся? Дакладна, не, Дыскалізіум перамог. Я такі проста гляджу на Mass Effect 2 за злачынцы і такі, мне ж падаецца, што не. Але ўсё на месцы. Mass Effect 2 за злачынцы на першым месцы з 50 000. Калі што, у нас увогуле за ўвесь час рэкорд па пунктам і перамогі па пунктам, гэта котлеткі насамрэч. Котлеткі пабілі папярэдні рэкорд, і зараз 55 400 гэта рэкордная колькасць, якой перамагала гульня за ўвесь час. Вось. Mass Effect за злачынца мае 50 800. Герой мяча і магіі на другім месцы з 36 000, то бок даволі далёка. Hearts of Iron 4, мод для Fallout 32 100, моцы магія 9 31 100 і Mass Effect Andromeda 30 000. Гэта наш зараз топ-5. Так, давайте подумаем. Я баюся, што стрэса мы атрымаем ад гэтага, але чаму не падумаць? Ці мог гэта быць Конвэй? Так. Конвэй. Я нават не памятаю. Конвэй гэта кампанія, карацей. Там вайна ідзе паміж двумя карпорацыямі, так разумею, і Конвэй адна з іх, наколькі памятаю. Беспілотнік ці міна дрейфуе да зоркі. Магчыма, Сенат Стан з нейкім планам аслабіць пояс, або фракцыя пояса спрабуе перавярнуць дошку наўмысна ці памылкова. Пояс лічыў сябе бяспечным ад вайны, якая наспявала ва ўнутранай сістэме, але цяпер стратах экспорта адчуецца па ўсім поясе. Але што гэта значыць для вас? Вашы патрэбы значна больш непасрэдныя, відавочныя. Яны павінны быць першымі. Павінны мець больш прыярытэт для вас. Вы ўздыхаеце. Час скласці план. Туторыял. Вы атрымалі гліч, чтобы гэта не было. Так. Гэта штраф, які вы атрымаеце ад Дайса, які ў ремонце. І ад спроб Лэйна хакнуць вашу сістэму. Окей.
Ваш бягучы ўзровень гліча паказаны гадзіннікам гліча вот тут справа зверху, справа ад вашых дайсаў. Вы можете максимум мець до 6. Так. Ага. Угу. У нас есть... Так, пачакайце-ка. Гадзіннік гліча паказвае ваш узровень гліча і паказвае, наколькі у вас ёсць шанс кінуць глічовы дайс. Ўсё яшчэ не разумею, што гэта дае. Кожны ўзровень гліча, які вы атрымліваеце, павышае вашу верагоднасць кінуць глічовы дайс у пачатку цыкла. Кожны раз, калі вы кідаеце глічовы дайс, вы ачышчаеце адзін узровень гліча, то бок ён па тыпу сыходзіць сам пакрыху. Глічовы дайс мае 80% шанец негатыўнага результата, калі выкарыстаны, і 20% шанец пазітыўнага результата. То бок гэта літаральна, гэта не залочаны дайс, але дайс, у якога верагоднасць перамагчы штосьці вельмі дрэнная. Карацей, хрэновы дайс мы атрымліваем. Але ў нас ёсць пакрыху, калі нас не будзе наплываць гэтага гліча, мы пакрыху будзем пазбаўляцца ад гэтага. Так. О, Джуні. З Джуні ўсё ў парадку. Вы знаходзіце Джуні ў шлюзе, і невялікая калекцыя рэчаў запхнута ў сумку. Я прыходзіла, я спяшалася да вас, я абяцаю. Яна выглядае нервовай. Я чакала, калі ты прачнешся, але Серафін сказаў, што ты ў парадку, так што... Ты ў парадку? Яна усміхаецца. Дзякуй, Сліпер. Я радая, што табе стала лепш. Пакуль цябе не было, яна робіць паузу. Яна робіць паузу, клопат пра вас відавочны. Я капалася ў даных, якія выцягнула з гэтага ядра, Солхейм. Там шмат чаго. Але гэтага амаль немагчыма прачытаць. Альбо я расшыфрую яго, альбо я расшыфравала яго няправільна, альбо ў мяне няма правільнага шыфра. Што б там ні было, я думаю, гэта азначае, што дадзеныя важныя. Даныя важныя. Яна робіць уздых. Яна... як гэта? Яна ўздыхае. Ці прынамсі да Солхейма. Мне трэба знайсці кагосьці, каго-небудзь, хто можа мне дапаможа апрацаваць яго, узламаць, яна глядзіць уніз. Таму I'm going. У сэнсе, што яна едзе з намі, альбо адпраўляецца. Мы можам дапамагчы табе туды дабрацца. Не, слухай. Яна ўздыхае. Пасля таго, што здарылася з караблём, Бліс выратаваў нас. Нам усім пашанцавала, што мы жывыя. Яна перакладае сумку на плячэ. Я думаю, што мне лепш адной, пакуль. О, яна раптоўна лезе ў сумку, дастаючы жменю крэдытаў. Некаторыя даныя я прадала, каб купіць сабе білеты туды, куды мне трэба. Гэта не шмат, але вось вашая доля. Яна перадае табе грошы. Давайте возьмем. Таму што ўсё ж такі чаму бы не. Яна усміхаецца. Вы зловіце большага. Яна ловіць. Так. Яна спыняецца. Я маю на ўвазе, выбачце. Удачы, Сліпер. І развітайся ад мяне, Серафінам. Чаго ты спрабуеш дасягнуць? Яна замірае, як гэта? Заспетая знянацку вашым пытанням. Яна робіць паузу. Я ведаю, што ў гэтых даных ёсць каштоўнасць, сапраўдная каштоўнасць, Сліпер. Я ведаю гэта, і яна зноў робіць паузу, не ўпэўненая ў сабе. У мяне ёсць праект, які я жадаю працягнуць. Я не магу і не буду яго кідаць. Можа, я раскажу табе пра гэта ў іншы раз. Яна слаба усміхаецца, зноў зачыняючыся. Ну, яна пацірае патыліцу. Да сустрэчы. Вы глядзіце, як яна ўлятае ўніз па докаваму тунелю і трапляе у Фэр-Спіндал з пытаннямі, а ў вас у галаве ўсё яшчэ круціцца пытанні. Магчыма, калі вашыя шляхі перасякуцца зноў, вы зможаце атрымаць адказ на некаторыя з іх. Окей.
У нас, у прынцыпе, мы на станцыі, нас нічога не стрымлівае, грошыкі нам патрэбныя, але не толькі крытычна, таму што мы зараз у... Ну, яшчэ запас застаўся крэдытак яшчэ з таго хекспорта, то бок мы не ўсё так дрэнна, плюс запасы мы набылі яшчэ ў хекспорце. Спадзяюся, нам гэтага хопіць. Але зараз мы трошкі пашкоджаныя. У нас 2 дайса маюць пашкоджанне, яшчэ 2 дайса знаходзяцца ў глічы, то бок мы не толькі каб супердзейныя. На мапе штосьці ёсць? Рік быў вельмі пашкоджаны, вы не можете падарожнічаць, пакуль вы не адраматуеце яго. Окей. Так. Андерхэнг. Растучы горад унізе. Добра. Докі. І там праца ідзе. Можа я неяк у доках магу? Ага, ремонт карабля ідзе сам па сабе. Мы нічога тут не ўплываем. Просто за гэтаму спатрэбіцца як мінімум 4 цыкла. Калі ўсё пайдзе добра. Добра. Знайсці патэнцыйную каманду. У нас тут нават... тут верхняя частка ёсць. Яшчэ вышэй? Ні халеры сабе? Я магу аддаліць гэта неяк? Ну, каб пабачыць усё, мне цікава. Риг. Эксплор. Реально не могу ли просто отдалить камеру? Не, падаецца не. Это нам наша максимальная. Так. Докі для вялікіх караблёў. А ў гэтай частцы ядро, то бок ядро ўсёй станцыі. Што цікава, зараз зразумела, чаму яно далёкае верацяно. Глядзіце, уся станцыя гэта выцягнутая такая лінія. Так. Даследаваць увогуле месца гэтае. Даследаваць кожную секцыю. Давайте пачнем там, дзе мы можам каманду знайсці, то бок у ядры. Так, паразмаўляць з камандамі, але там ёсць небяспека. Але тут жа мы таксама можам зарабіць сабе і кантракты. У нас ёсць шансы? Давайте так. У мяне ўсяго 3 дайса на сёння, якія хоць штосьці мне прынесуць, таму што з гэтым, я так разумею, такое сабе. Заўсёды ёсць верагоднасць негатыўнага рэзультату. Вось. Паразмаўляем з камандамі. Пашукаем сабе каманду. Так, энергію трошкі згубілі. Трошкі даведаліся пра каманды. І знайшлі новую лакацыю. Добра. Тут ёсць бар, у якім можна заказаць сабе што-небудзь, лікёры нейкія. Добра. Ведаеце, тут ёсць такі варыянт, карацей, набухацца. І гэта, я так разумею, падыме трошкі з-за таго, што тут шмат каманд розных спыняецца. Гэта можа, мы можам так наладзіць сувязі з мясцовымі алкаголікамі. Цудоўна, так? Добра. Даследуем яшчэ ядро. Трошкі пра яго даведаемся. Ёсць 25% негатыўнага рэзультату, але я спадзяюся, нам не моцна пашкодзіць. Так, трошкі больш даведаліся. Дамаўляцца з алкаголікамі, гэта мастак, так. Калі што, у нас ёсць сістэма, якая, як бы мы андроід, але мы не поўнасцю машына. Я не ведаю, як такія, мы як бы не кіберг, не аўгментаваны чалавек, але мы быццам бы вырашчаны ў прабірцы, пры гэтым базавыя патрэбы цела ў нас як бы ёсць. Нам патрэбна есці час ад часу, нам патрэбна адпачываць. Нам патрэбна, шмат чаго, але пры гэтым мы збольшага нечуллівыя, суперзорка. Мы не настолькі чуллівыя да пашкоджанняў, то бок мы як часткова машына, часткова чалавек, такое. Нешта сярэдняе. Пры гэтым не чалавек у сэнсе, што мы нарадзіліся чалавекам, мы літаральна вырашчаныя спецыяльна. А арыгінальны розум там чалавека перазапісаны, ён як бы, як я разумею, гэтай карпорацыі працуюць. Я ўжо не памятаю першую частку настолькі глыбока, але наколькі памятаю, там была гісторыя, што ніхто не ведае, што адбываецца з целамі, якія людзі пакідаюць там. Карпорацыя, карацей, як гэта працуе? Вы прыходзіце ў карпорацыю, кажаце, я жадаю быць сліперам. У выніку у вас замарожваюць ваше арыгінальнае цела, а ваш розум
нейкім чынам капуецца ў вось гэтае вырашчанае цела. Пры гэтым вы арыгінальны проста спіце і бачыце як сны, так, у гэтым новым целе. Пры гэтым вы не памятаеце сабе вось да таго, як вас пагрузілі ў гэтую капсулу, так? Атрымліваецца, нейкі андроід атрымлівае ваш розум, але ён не зусім такі, ён быццам бы як чалавек, але і быццам бы яго ўспамінаў вашых няма, але вось такім чынам нейкая цікавая такая тэхналогія. Вось, таму мы і спячы. То бок усе ведаюць, што насамрэч дзесьці знаходзіцца жывы чалавек, дзякуючы якому існуе вось гэтая паўмашына, паўчалавек. Вітаю, нароем. Сёння перамаглі котлеткі і перамагло Disco Elysium. Таму заўтра мы будзем гуляць у Disco Elysium. І котлеткі я буду стрым рыхтаваць. Котлетны стрым невядома калі будзе, але ён ужо ў працэсе падрыхтоўкі. Трэба рыхтаваць абсталяванне спецыяльна, каб гэта пастрыміць. Вось, буду глядзець, што я з гэтым зрабіць магу. Ужо ў працэсе падрыхтоўкі, у прынцыпе. Так. Я, в прынцыпе, не жадаю даследаваць гэта ядро гэтымі дайсамі з глічом. Таму, можа, варта зараз пайсці і проста адпачыць, пакуль у нас час ёсць. Так. Адпачынак. У нас атрымалася выправіць адзін глічовы дайс, таму у дайса у нас зараз варыянтаў трошкі больш. Працягваем даследаваць тэрыторыю. Тут ёсць рынак. Можна набыць паліва і прыпасы, гэта цудоўна. Давайте даследаваць гэтую тэрыторыю далей. Ёсць нейкі круты дайс, які мы можам выкарыстаць на... Вось. Будзем шукаць сабе каманду. Было бы добра кагосьці знайсці. Яшчэ энергія сышла. І, ў прынцыпе, мы знайшлі, так? Падзея. Так. Далёкае верацяно, альбо фарспіндл, адпавядае сваёй назве. Гэта высокія... апраўдвае сваю назву. Яго высокі рост прымушвае яго падарожнічаць з... Чакай. Ці? Яго высокі рост патрабуе шмат намаганняў, каб падарожнічаць з аднаго яго боку ў другі. Рашэннем гэтай праблемы мясцовыя жыхары знайшлі як транзітныя тунэлі, масіўныя трубы, прыкручаныя з вонкага боку шпінделя, якія дазваляюць хутка пераходзіць знізу ўверх. Шпінделя, выбачаюся, спіндл, ну то бок самой станцыі. Апынуўшыся ў адным з гэтых праходаў, міма імчаць буйнагабарытныя грузавікі. Вы пачынаеце задумацца, ці варта гэта таго, каб... Так. Ці варта гэта, каб садзіцца на адзін з такі? Асцярожна, крык грыміць па голым транзітным калідоры, як стрэл, іх хутка суправаждаецца храбусценнем. Вы адштурхоўваецеся, прыціскаючыся да борціка шырокага цыліндрычнага праходу. Пакуль вы гэта робіце, самасвал праносіцца міма, пасылаючы на вас хвалю паветранай хвалі. Калі грукат сціхае, вы чуеце шэраг нецэнзурных выказванняў, якія даносяцца паблізу. Калючая постаць, якая атрымае рук... Так. Спайкілкін... Фігура. Калюча выглядаючая фігура, якая атрымае ў руках нейкі адкрыты аб'ект дзіўнай формы. Дзіка паказвае на аўтамабіль, які слізгае прэч. Прыдурак. Яна выплюхвае вялікі шар сліны ў тунэль, і ён круціцца па спіралі ў нулявой гравітацыі. Яна паварочваецца да вас у сваім гневе. Бачыш гэта? Спрабаваў стукнуць мяне аб сцяну. Ну, поўны прыдурак. Яна ўпэўнена ківае. Нічого, і не гавары. Цягачы ненавідзяць нас. Цягачы ў сэнсе грузавікі хутчэй, вадзіцелі грузавікоў хутчэй за ўсё. Яна уцягвае паветра і глядзіць на цябе з ног да ног. Бачце, з ног да ног. Перакладчык, дзякуй табе вялікі. З ног да галавы. Нельга знаходзіцца ў сістэме транзіту без транспартнага сродку. Яна жмурыцца.
Не так, як я клапачуся, але, магчыма, ты ўсё ж такі аб гэтым клапацішся. А што наконт цябе? Я на трасе расчыненую рамку ў руцэ. Як табе падаецца? Я накруці адным плячом. Так. Чакайце момант. Зараз можа чихну. Не, падаецца, не. Я накруці сваім плячом, выцягваючы яго. Рамку ў сэнсе выцягваючы, альбо плячо. Ты тут новенькі, так? Дзякуй вялікі. Так, я тут новенькі. Яна спагадліва плескае плячыма. Я здагадалася. Дай я дам табе падказку. Яна пачынае правяраць свой аўтамабіль за адкрыты Open Frame Vehicle. Я не разумею, гэтая рама ёсць яе... Я зараз зразумеў. Гэтая рама, гэта і ёсць... Халера, гэта і ёсць яе машына. Гэта як па тыпу матацыкл альбо велосипед на турбіне. Я не ровар такі вельмі спецыфічны, касмічны. Яна пачынае правяраць свой... я не ведаю, як гэта, машыну сваю. Закручваючы балты і разблытваючы трубы. Пазбягайце самазвалу, прыдуркі, тут іх шмат. Асабліва вадавозы. Думаю, што яны горшыя за ўсіх. Касмічны самакат. Ды вось, калі шчыра, то гэта атрымліваецца, што такое касмічны самакат, каб літаральна па гэтаму калідору катацца, які прымацаваны да станцыі. Але не важдайцеся з грузчыкамі, яны добрыя людзі. Усе астатнія абыходзяцца з вамі як з гаўном, як і з... Так. Таксама, як і з намі. Яна хутка падключае шэраг раздымаў. Яны пакажуць вам скароты. Яны глядзіць уверх. І ніколі не становіцеся на шляху Spindlejack. Я не ўпэўнены. Spindle, ну, гэта верацяно. Гэта самастанцыя, так называецца далёкае верацяно. А хто такі Spindlejack, я не ўпэўню. Давайте верацянёр. Ніколі не становіцеся на шляху верацянёра. Яна усміхаецца, круцячы транспарт у руцэ. Хто такі Spindlejack? Яна б'е ў грудзі. Ты зараз глядзіш на аднаго. Яна спыняецца нешта аб нечым разважаючы. Потым раптам яна лезе ў адну з сваіх шматлікіх кішэняў і дастае маленькі празрысты прамавугольнік з дзіркамі. У ім мільгае тэкст. Кадет. Stripline Express. Выбярыце яго. Кадет. Яна горда выгінаецца. Гэта я. Паласавая вопратка, гэта моя вопратка. Камал гэта... як гэта? Диспатчер. Той, хто разгружае, скажем так. Так, невялікая... Выглядае невялікая, але мы робім больш, чым нашая вага. Я не ўпэўнены. Я гляджу, зразумеў. Там знізу пад яе імя, я толькі зараз заўважыў, тут літаральна напісана Spunky Airbike. Яна кур'ер на аэрабайке. Ну, на аэраровары, я не ведаю. Вось гэта халера, гэта літаральна ровар. Ось. Выглядае невялікай, але мы цягнем значна больш, чым мы выглядаем. Вось, яна дастаўшчык. І гэта мае сэнс зараз. Дастаўка знаходзіцца тут, у цэнтры Spindle, але я праводжу транзітны... Так. Але я нашуся па транзітных туннелях уверх і ўніз, па Spindle 10 разоў за цыкл. Так. Вам не патрэбна нешта перавесці пра Spindle? Дата, тэхналогіі, паведамленні занадта гарачыя для асноўных ліній. Ідзіце, можете мяне знайсці. Ты кур'ер? Зразумеў. Яна адштурхоўваецца ад сцяны і садзіцца на ровар, запускаючы невялікі як это, burst, па тыпу выкід невялічкі сціснутага паветра, каб утрымаць сябе у праходзе.
Вы чуеце гудзенне скажонай гаворкі ад таго, што вы лічыце яе дыспетчарам. Дыспетчар гэта ў сэнсе дыспетчар. Я заўсёды нешта... Я ніколі не ў голову, я зараз паглядзеў на гэта, я такі... Я ніколі не ведаў, як пішецца дыспетчар па-ангельску. Можа, дыспетчар літаральна ў гэтым і сэнс? Просто дыспатчер гэта ўвогуле той, хто як пераключальнік, по-моему, нешта такое, як той, хто размяркоўвае. На героі 3 Армагеддон за конфлікт справляецца 1000. Дзякуй, народ. Кадэт нахіляе галаву да камунікатара і нешта мармыча ў яго. Трэба бегчы, сліпер. Яна глядзіць на цябе і нешта мігае ў яе вачах. Ідэя? Альбо можа проста усведамленне. Магчыма, можа дапамагчы мне з чымсьці. Пасылка, якая мяне турбуе. Яна глядзіць у калідор. Прыходзь у офіс у Стриплайн праз некалькі цыклаў, я табе пакажу. Хорошо. Добра. Мы назовем гэта паслугай за тое, што выратавала цябе ад усяго, каб цябе не збіў самазвал. Яна падміргвае. А зараз цяпер табе лепш сысці адсюль, пакуль іншы грузчык не паспрабаваў цябе раздавіць. Вы адступаеце, калі яна круціць руль, і выбух паветра прымушае яе ляцець па транзітным калідоры з неверагоднай хуткасцю. Вы глядзіце, як яна сыходзіць крыху заспеты знянацку яе апошняй заўвагай. Навошта вы патрэбны кур'еру? Вы круціце гэтую ідэю ў сваёй галаве, калі знаходзіце выхад з транзітнага калідора назад у бяспеку галоўнага зала. Добра. Але гэта праз некалькі цыклаў, як яна сказала. У мяне ёсць тут гадзіннік, вось гэты. Складанасць яе, але яно пройдзе 2 цыклы, і толькі тады яна адчыніцца, так што, ў прынцыпе, нам тут пакуль няма чаго рабіць. Мы можам, у нас карабель яшчэ ў ремонце, бар, цэнтральную частку мы агледзелі. Я так разумею, мы атрымалі дастаткова досведу, каб палепшыцца. Давайце палепшым інтэрфейс, каб літаральна быць майстрам інтэрфейсаў. Такім чынам можам выкарыстоўваць нават... я думаю, што гэта будзе карысна, таму што зараз мы не вельмі можам скарыстацца нізкімі дайсамі, калі нам выпала там 1-ка, 2-ка, нам амаль няма куды іх прыткнуць. І заўсёды мы рызыкуем. Так мы хоць на інтэрфейс можам выкарыстаць. Вось, возьмем гэта. Потым, я думаю, наступнае, мы можам альбо палепшыць наш інжынерны досвед, таму што інжынера ў нас у камандзе няма зараз, хоць неяк яго зрабіць хоць якім. Але, падаецца, яшчэ эфектыўней было бы нашу гэтую здольнасць рэбута, якая перавыкідвае дайс яшчэ раз, яе палепшыць. Вось, я думаю, гэта будзе наступным, і патрабуе яно менш пунктаў, калі шчыра, таму гэта будзе вельмі карысным. Так, у нас на гэты дзень яшчэ ёсць справы. Што у нас, калі у нас папярэдняе захаванне? 5 секунд назад. Глядзіце, ужо час. Я сёння яшчэ жадаў кое-чаго парабіць па перакладу у Disco Elysium. І, дарэчы, калі ўж такая справа на заўтра перамагла Disco Elysium, я бы яшчэ і запакаваў зноў жа новую версію, якая яшчэ толькі ў працэсе. Я бы, можа, запакаваў на заўтра ў Disco Elysium. Вось, калі момант знайду. Вось. Таму на гэтым я буду вас пакідаць. Пабачымся мы з вамі заўтра, а я нагадваю, што ў панядзелак я буду пераносіць усе стрымы на раніцу, і далей ужо буду глядзець, што я магу зрабіць, каб штосьці вярнуць назад, скажем так. Пакуль я магу толькі абяцаць, пакуль я сыходжу з таго, што мне прыйдзецца пэўны час дакладна павесці стрымы з раніцы. Гэта 100%. Добранька, глядзім. Зараз у нас стрыміць Тодзі, гуляю у Bendy and the Dark Revival, хутчэй за ўсё зноў хорар. Лепус, гуляю у Ведьмара 3-го. Ватафака у Сквад. Чаграэль у Кіберпанку. Міхась Гареза у Half-Life 2. Пінгвін зараз гуляю ў Доту, але нагадваю, Пінгвін у асноўным стрыміць на расейскай. Я, можа, ён па карху пераходзіць, наколькі я ведаю, ён па карху пераходзіць, але ж яшчэ пакуль не. Я маю на ўвазе пераходзіць на беларускую. Давайце сёння да Ватафакі, бо я да яго не завітваў ужо да халеры часу.
Вось, я думаю, трэба да яго завітаць. Вось, і тым больш, што невядома, калі потым з'явіцца магчымасць, таму зараз пойдзем да яго. Жадаю вам добрага вечара, пабачымся заўтра на Disco Elysium. Добрага вечара. Дзе наш ватафака? Ляцім да яго.